Вітаю, добрый вечар. Дайце гляну гук. Выглядае добра. Добрый вечар, вітаю Рагана. У нас далей, у нас сёння хутчэй за ўсё. Я не ўпэўнены, ці канцоўка ці не будзе сёння, але сёння дакладна будзе нешта. Я думаю, што нават зараз. Нешта такое адчуванне, ідэальны момант для таго, каб прасунуць далей галоўны сюжэт. Вітаю, рэдак. Вось, мне падаецца, у нас зараз увогуле каляды, Раство Хрыстова, і людзі сабраліся за агульным сталом. Мне падаецца, што наш лялькавод зробіць крок, вось свой ход ён зробіць сёння, літаральна сёння. Дзякуй вялікі, на Грім Фанданга адпраўляецца 2500. Так, людзі за сталом. У нас тут розных людзей набралося. Мы іх апытаем, з імі паразмаўляем, бо мала ли што яны цікавыя могуць распавесці. Вось. Але хутчэй за ўсё проста будзе абмеркаванне, як ідзе, ці падабаецца яму горадзе. Ён прапануе, ён пытае у Магдалены, якую бы песню яна жадала. Мне не вельмі зараз цікава, я вельмі жадаю пабачыць, чым скончыцца. Нічога святога, ён дакладна зайдзе трус. Такое магчыма. Вось. Я думаю, што ідэальны момант быў бы, але ж невядома. Я не думаю, я не ведаю, ці будзе канцоўка ці не. Усе нейкія хрысціянскія вельмі. Я не ведаю гэтых песен, таму абраў нейкую. На гадлеткі адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі, найнравіцца, вітаю. Так. Зараз яны пачнуць сваю песню. О, тут будзе цэлая сцэна за гэтым. Und leuchtet als die Sonne, Matris in Gremio, Alpha es et O, Alpha es et O. Было бы цудоўна, каб у гульні гэтая песня проста працягнулася. Вось, ну, па тыпу, ўсё ж такі святкаванне, але ў ім даволі ціха, ніякай музыкі не грае, нічога такога. Дзякуй вялікі, 1000 на котлеткі закінула вулчара. Вітаю, Орел, вітаю ў чаце. О, мала, я таксама час бавіць. Я так разумею, мне з усімі дазволюць зараз паразмаўляць, але я не вельмі ўпэўнены, што гэта важна будзе сюжэтна. Нешта Андрэя засмуціўся. Так. Павітаемся з малымі. Як нам прамова Йорга. Нагадваю, была перад гэтым прамова Йорга. І ён, у прынцыпе, такая даволі стандартная была прамова на Новы год, па тыпу быў складаны год, але вось мы ўсе тут разам, і гэта цудоўна. І ну, ён гэта ўсіх узгадаў, хто ёсць. Таму такое, ну там нечага выключнага. Угу.
Трошки простовато, але не блага. Мне даволі спадабалася, давайте вот что покинем. Увогуле ён не рыхтаваўся да гэтай прамовы. Пол сёння і паспытаў яго наконт гэтага добра. Для тых, хто не ведае ўсіх гэтых персонажаў, у нас амаль нешта ідзе бліжэй да канцу. У гульні да халеры персонажай ідзе гісторыя праз некалькі пакаленняў. То бок вось гэтая жанчына, вось гэтая Анна, якая перад намі стаіць, яна увогуле, я не ўпэўнены, яна, па-мойму, яшчэ нават... яна нарадзілася. Яна была зусім там, 3-4 гады ёй было, калі гульня пачалася. Вось, і шмат хто з персонажаў, яны вельмі змяніліся за ўвесь час, то бок гэта даволі доўгая такая гісторыя ў часе. Вось, і плюс з'яўляюцца новыя, знікаюць старыя персонажы, вельмі змяняецца. Дык вось, зараз ідзе такі момант, мы на калядах, мы размаўляем з персонажамі, якія ёсць, але ж у гэты момант я вельмі адчуваю, што сюжэтна зараз ідэальны момант, каб на нас кінулі галоўную увогуле частку дэтэктыўнай гэтай гісторыі, зараз адбудзецца забойства. Мне вось такія адчуванні. Альбо нас паспрабуюць забіць, альбо нашага тату, мне падаецца. Толькі рыбс не змяняецца. Так, неважна, у якім стагоддзі тыя рыбсы аднолькавыя. А што не так з часам у іх? Яны абмяркоўваюць, што ў іх не было такога складанага часу з моманта паўстання. Што ж не так-то ў горадзе? Яны не вельмі пра гэта гаворылі. Можа, яны не ўдакладняюць. Давайте падумаем тады тост за лепшыя дні. Томас уже даклаўся пабег. Такое вельмі магчыма. Такое вельмі магчыма. Гэта мы ведаем як гулец. Ну, па тыпу, гэта ўвогуле наша тэорыя, так? Ну, моя тэорыя ў тым, што Томас, отец Томас, святар, і з'яўляецца лірикаводам, і ён зараз пабег забіваць нашага тату. Так. Яны гавораць пра тое, што складаныя часы правяраюць людзей. Так. Цікава, Пол частку начэй узгадывае, ну, ён узгадывае пра паўстанне і думае, што гэта было добра. Праўды? Я нагадываю, што ў гэты дзень у Пола тату забілі. Так, паўстанне адбылося 17 гадоў таму, і яно у гэты момант спалілі аббацтва, і пры гэтым яшчэ забілі некаторых людзей. Каля горада быў канфлікт паміж сялянамі і царквою, і пры гэтым прыехалі яшчэ войскі герцага, якія палічылі, што падпаленае аббацтва гэта, ну, напад на, ну, абата, карацей, спрабавалі спаліць альбо нешта такое. У выніку войскі ўвайшлі ў горад і пачалася разня. Так, ты можаш гэта не ўзгадаць, але жыццё было ўжо жудаснае перад тым той ноччу. Паўстанне спаліла старае дрэва, якое гніла ў Тасінге на працягу дзесяцігоддзяў. Божа ведае, што мой отец быў дрэнным чалавекам, яго смерць вызваліла мяне ад цэлых гадоў жаха. Ну, ў прынцыпе, для яго гэта пазітыўна. Ён параўноўвае смерць свайго таты як са знішчэннем аббацтва, нягледзячы на тое, што гэта можа быць само па сабе жудасным, але яно вызваліла, ну, дало магчымасць людзям стаць лепшымі, чым яны бы былі, так.
Угу. Яны лічаць, што гэта было добрай справай. Ніколі такім не думала аб гэтым такім выглядзе. Наша галоўная героіня Магдалена, яна літаральна з'явілася на працягу гісторыі, яна нарадзілася ў гэты час, там у другім акце, прыкладна. Вось. І гісторыя спачатку ішла пра Андрэаса Малера, мастака з абацтва. І ў выніку вось мы нас пераключылі на іншага. Так. Памяркоўваюць тое, што яны жаніліся, дзякуючы паўстанню. Угу. Цудоўны спосаб, як глядзець на гэтую штуку. Ну, на гэтыя падзеі. Добра. Добрага вам раства. У нас даволі... Колькі у нас тут? Раз, два... 3-4 я бачу персонаж. Давайте з Вернером поразмаўляем. Хоць ён мне не падабаецца, але ён можа быць важным. Так. Ён не вельмі любіць раство, я так бачу. І мы пажадалі яму шчаслівага раства, і ён такой, што ж ім такога шчаслівага. Так. Ну, ён заўсёды незадаволены. Так, вы абодва спрачаліся на працягу гадоў. Пра каго гаворка? Ён мае на ўвазе гэтага самага майстра Балтаса? Давайте нічога не гаварыць, іх праблемы. Ці незадаволены, ці п'яны, ці незадаволены і п'яны. Так. Так. Гэта чалавек, які спыніўся на некаторы час у тасінгу, а ў выніку закрасваем на ўсё жыццё, і ён лічыць, што гэты горад, ён значна лепей, чым увесь гэты горад. Ну і вось, он Балтазара падначвае. Вельмі задаволены. Угу. Так, то вы сидите удвоих тут за одним столом, злуетесь, и не размовляете один за одним. Я бы... Ну, для мяне гэта выглядае, быццам бы вы жадалі бы быць сябрамі, але занадта ўпартыя, каб увогуле перамагчы сябе. А так, яна... Гэта самае. Можа тут заўважаць. Не займаю яе бок Гнацыў. Гнацыў гэта... Бальтазар гэта майстар, вынаходнік. Ён зрабіў гадзіннік для вежы, для мясцовай ратушы. Вось, якую пабудавалі 10, можа 10 гадоў, можа трошкі больш таму. Вось, Ігнацыў гэта... Я так разумею, італьянец, я не памятаю дакладна, адкуль ён. Ён прыехаў, каб для нейкіх банкаўскіх, для бухгалтэрыі, якую правесці з Балтазарам. Але так, ён збіраўся ўехаць да зімы, але так і не з'ехаў. Не, у Гнацаў ёсць, я так разумею, па тыпу Балтазар яго як кліент. Я не вельмі ўпэўнены, як тады працавала гэта, але я думаю, што падыход быў такой па тыпу, вельмі, скажем так, індывідуальны. Я думаю, Гнацаў літаральны прадстаўнік банка, які павінен проста быў, ну, дапамагаць Бальтазару са справамі, каб ён свае грошыкі трымаў у банку, у іх. Я выбачаюся, але калі яна мае рацыю, яна мае рацыю. Я адмаўляюся звязвацца з гэтай дурасцю. Так. Просто празмаўляйце адзін з адным. Гэта не павінна быць... Гэта не будзе такім ужо дрэнным.
Некаторая розніца некаторую розніцу немагчыма перамагчы. Так, Балтас? Так, дакладна. Мне цікава, у чым гэтае пытанне. Так. Бачце, гэта ўжо пачатак. Працягвайце у тым жа напрамку. Ты заўсёды павінна зрабіць усё па-свойму, так? Гэта дэманічнасць маладосці. Я не ведаю. Ну так, ён літаральна так і сказаў. Не з'ехаў, бо прыляпіўся да бочачкі, адляпіцца атрымалася толькі зараз. Я не думаю, што ён адляпіўся. Яны зрабілі даволі шмат эля на раство, і я думаю, ён не вельмі сам жадаў. Не, ён не жадаў падарожнічаць у снезе, але можа вырашыў застацца трошкі падаўжэй. Так, нам Гнацыў прапаную танец. Пабачым. Я клапачуся, як гулец, я клапачуся хутчэй за стан таты. Мне неяк не да таго. Так. Але ўсё ж такі не будзе шкада трошкі прапусціць гэтыя размовы, таму я гэтым займаюся зараз. У нас тут пара святароў з абацтва, якое спалілі. Яны добра памятаюць паўстанне. Ну, яны былі на тым баку гэтага паўстання. А тут справа у нас пара каваля і яго жонкі. Яны пра Эль Балтаса у Бальтазара ўзгадваюць. Я бачу, вы ўсе ў добрым настроі. Немагчыма не быць шчаслівым, калі пабачыш усіх гэта сям'і, сабраючыся тут. Так, ну гэта прыемнее, чым назіраць за ўсімі спрэчкамі. У мяне няма напою, каб падняць тост з вамі. Тады падымаць тост сваім сэрцам. Прыгожая фраза. Блин, нешта дрэннае. Сёння настолькі добры вечар у іх ідзе, што дакладна вельмі дрэнна скончыцца гэта ўсё. Наконт мурала. Так, святкуйте далей. Мы пойдзем у іншых. Пытаем, як у іх настрой. У гэтых усё, ў прынцыпе, добра. Так, у нас есть Ева и Вероніка. Ну, дакладна будзе зараз размова паўнавартасная. Так, Магдалена, ты нарэшце прыйшла сказаць вітанкі. Вітаю. Вот. Так. Перадалі ўсім вітанкі, добра. Пытаюцца, як справы з муралам. Я чуў, што ты амаль яго скончыла. Так, апошняе, што я чуў наконт яго, што ты працавала над сярэдняй секцыяй. Наконт мурала, увогуле, чаму я думаю, што бліжэй ідзе да канцоўкі, таму што у мурале, які лялькавод не жадае, каб мы скончылі мурал, таму што ён даслаў нам пагрозлівую нататку, у якой напісана было «Спыніся». Звычайна, калі людзі атрымлівалі гэтыя нататкі, нешта дрэннае здаралася. Напрыклад, наш тата атрымаў траўму галавы, на яго нехта на паўначы. Вось. У нашым выпадку такая ж нататка нам прыйшла таксама, і мы скончваем амаль мурал. У нас засталася толькі апошняя секцыя. І мы дзесьці павінны яе маляваць хуценька. Так. Гісторыя святых. Так. Так, я скончыла з той секцыяй. Старое аббацтва было складана пралазіць праз старыя руіны аббацтва, але яны
Але я вельмі жадал намаляваць іх правільна. Не будзем нічога гаварыць пра тое, што мы прыйшлі ў жаночую часть манастыра толькі дзеля таго, каб сабраць рэферэнсы, бо мы прыкінуліся, што мы жадаем уступіць у гэты манастыр. Я не думаю, што лепей нікому пра гэта не гаварыць. Так, вучыць небяспечна. Яно і было небяспечна, нехто там за намі сачыў. Оц такія, ты пайшла ў аббатство, ў старое аббатство, Магдалена, без мяне? На халеру мне было тебе цягнуць з сабою, Оц. Другі варыянт. Вядома, я так і зрабіла. Трэці варыянт, ты нязграбны, Оц. Твои вялікія ногі толькі мяне запаволілі бы. Так. У мяне невялікія ногі. Ну, добра, добра. Пробуй далей сябе падманваць гэтым. Не клапаціся. У твой тат таксама меў вялікія... У твоего тата былі вялікія ногі, Оц. О, божухна, мам. Добра. Жартавалі. Яны яшчэ не ведаюць, што мы ў руднік спускаліся. У любом выпадку, Магдалена, што ты зараз малюеш на мурале? О, цікава. Я працую... мы ж... Ці абралі мы, што мы збіраемся паказаць у паўстанні? Я вось не памятаю дакладна гэтага моманта. Я... Не памятаю. Хутчэй за ўсё мы не абіралі яшчэ канкрэтна, што будзе на тым мурале. Я працую над тым, каб паказаць паўстанне, але я... Мне падаецца, я раздавал Агнес, калі я спытала яе наконт гэтага. Дакладна, табе было ўсяго некалькі год тады. Няўжо ты прайшло так шмат часу? Не бянтэжся наконт Агнес. Яна дзейнічае так, але яна ніколі не засмучваецца насамрэч. Ну, з нікога насамрэч. Заняло годы, каб Тайсінг вярнуўся пасля... Ну, як гэта... Аднавіўся пасля той ночы. Дзякуй Богу, мы прайшлі вялікі шлях пасля таго. От бы ганарыўся тым, чаго дасягнуў гэты горад. Я таксама так думаю. Ты ведаеш, Магдалена, я думаю, што яно асабістасці быў бы ганарыўся бы табою за тое, што ты паказваеш Тайсінгу ў мурале. Яны ўсе пакраху спрабуюць сасватаць Магдалену, нашу гераіню, з Оцам. Вось. Яму было бы вельмі ён быў бы вельмі шчаслівы ад думкі, што ты можаш стаць, што ты станеш часткай сям'і. Гэта яшчэ не вырашана. Пачакай, ты прапануеш мне ажаніцца на тваім сыне? Ты здольная маладая жанчына, Магдаленава. Люб, наступная стадыя ў жыцці для цябе. Нам, вядома, нам прыйдзецца паразмаўляць з Клаусам, але ты і Оц добра падыходзіць адзін аднаму. Добра, я узгадаю гэта, ну, пагавару аб гэтым з татам. Альбо проста дзіўна глядзець, давайте будзем дзіўна глядзець. Добра, яна будзе зараз развітвацца. Вероніка. Падабаецца свята. Прыемна пабачыць усіх у добрым настрою. Стары, вось гэты стары хворы Пітер, вось гэта справа тут сядзіць амаль разваліваючыся. Ён быў стары яшчэ калі мы толькі пачыналі гульню, так што тут уже невядома колькі яму гадоў. Ён усіх перажыве, так. Прамова ад Йорга, можна сказаць. Пол сказал, што ён
паставіць цябе, каб зрабіць гэтую прамову. Чаму навошта чаму ты яе зрабіў? Не, давайте просто скажем, што цудоўная прамова. Так. Дзякуй вялікі, што узгадаў майго тату ў сваёй прамове, Йорк. Ён быў бы шчаслівы даведацца, што нам яго не хапала. Няма за што, Магдалена. Клаус добры чалавек, і нам усім будзе не хапаць яго як часткі, ён быццам бы яго ўжо хароніць. Так, як часткі нашага супольства. Калі шчыра, я не вельмі чакаў, што буду рабіць прамову сёння. Я просто думаў аб тым, што схапілася, здарылася з горадам у гэтым годзе. Так, дакладна, Пол заставіў цябе гэта зрабіць. Што, ён заставіў? О, гэты, ось гэты ушлёпак. Так. Вернер працягваў гаварыць аб тым, што хтосьці павінен абавязкова сказаць штосьці. Так, Пол сказаў, што я найбольш харызматычны сярод усіх у радзе. Ён так і сказаў? Ну, ён сказаў, што я магу раздаваць як мага менш людзей ёю. Балтас сказаў, што гэта была моя харызма, што гэта моя харызма. Ну, блин, Йорк, у прынцыпе, такі нармальны, даволі харызматычны хлопча. Мне падаецца, ўсё нармальна. Так, я думаю, што гэта падыходзіць пад сезон Йорк. Пол таксама гэта падумаў, ён сам мне сказаў. О, дзякуй, гэта добра. Я шчаслівы, што людзям гэта спадабалася. Стары Пітер пачаў кашляць. Калі шчыра, я ніколі не думаў, што я буду тым, каго ў тасінгу пабудуць слухаць. Але ты быў заўсёды часткай рады. У нас не заўсёды была рада. Это да таго моманту, як наступіла ноч паўстання, калі шчыра. Гэта той момант, калі я пачуў, што я магу рабіць рэчы самастойна. Я любіў свайго тату, але тое, што ён зарабіў, я думаю, што гэта адлюстравалася на ўсім горадзе. Так, уся справа была, павінен у гэтым быў абат, абвінаваціць царкву варыянт. Шмат дрэнных рэчаў адбылося адразу. Я згодны тым, што абат павінны ў падзеях. Ну, па тыпу, абат сам наклікаў на сябе гэтую праблему. Ён задушыў літаральна людзей падаткамі і яшчэ сваімі патрабаваннямі. У выніку ён атрымалася то, што было чакана. Вось. Але тое, што Пітер спаліў, калі ўжо ўсё развязалася, і Пітер ўсё роўна спаліў, кінуў факел у бібліятэку, гэта было ўжо занадта. Так. Я думаю, тут просто такое, па тыпу, зусім настолькі нейтральнае. Шмат жудасных рэчаў адбылося адразу. Так, ніхто не можа панесці ўсю адказнасць. Ну, на 60-70% там толькі павінны абат. Вось, літаральна дзеянне аднаго чалавека. Вось, літаральна ў усіх падзеях. Так, добра, давайте няхай Пітер правільную рэч. Я не ведаю. Давайте нейтральную. Просто няма такого варыянта, які бы дакладна бы перадаў мою думку. Не, але мой тата абраў гвалт. Ён абраў знішчыць абацтва. Я заўсёды рабіў, як ён скажа, таму што ён мой тата. Ён павінен быў мець рацыю. Тая ноч была ў першы раз, калі я падумаў па-іншаму. Тады я навучыўся, што ты можаш змагацца за нешта правільнае, але ты можаш усё яшчэ абраць дрэнны шлях да гэтага. І я пакляўся, што ніколі гэтага не дапушчу. Паўстанне разбурыла ўсё, што я думаў, што я ведаў пра тасінг. Усё, што я ведаў пра сябе.
Але яно зрабіла шмат рэчаў добрымі для тайсінга. І гэта дае мне надзею. Што ты маеш на ўвазе? Ну, наш новы герцаг, ён жорсткі. Але ён зрабіў пагадненне з намі. Рада дазваляе нам кіраваць самастойна, сабою самастойна. Негледзячы на ўсё тое, што аб чым я гаварыла раней, Йорк мае рацыю. Жыццё змянілася ў тайсінгу. Негледзячы на тое, што першыя некалькі гадоў было складанымі, у нас ужо ўсё лепей. А некі абат за намі не назірае і наводзіць нам дурныя нейкія законы, якія ён толькі не прыдумвае. І герцаг гэта дае нам таксама свавольства, я так разумею. Пакуль мы плацім нашыя падаткі, нас пакінулі сам-насам. Это лепшае жыццё для Артэміды і Апалона, якое мы толькі маглі сабе уявіць. Не гавары дрэнна аб маім сыне, хлопча. Ён даў табе ўсё, што ў яго было. Божа благослови яго душу. Я ведаю, дзеда. Так, добра. Цікавая размова. Абіраць сваё жыццё па-іншаму, чым ёр тата, чым твой тата, было смела. Я думаю, што ты і іншыя з рады зрабілі шмат добрага. А дзе Артэміс? Нешта плануе? А вось не ведаю, насамрэч. Нешта я не бачыў. Апалона я вось бачу, вось ён сядзіць. То бок, нягледзячы на тое, што ты быў незгодны з Пітэрам, з дзеяннем Пітера, яны зрабілі жыццё лепей для цябе. Ну, я думаю, што гэта трошкі, скажам так, калі б Пітер не рабіў глупстваў, то і Йоргу не патрэбна было бы па тыпу змяняцца, каб адаптавацца, скажем так. Так што, ў прынцыпе, тут любы выхад быў бы, скажем так, пазітыўны в некаторым сэнсе. Так. Добра. Канец размовы. Ну, тое, што не трэба напівацца сёння. Нам прапануюць выпіць з імі. Не, дзякуй. Нам яшчэ спатрэбіцца. Я ўпэўнены. Так, гэта... А чаму Біг Йорк яшчэ дадатково дадаўся? Давайте з Біг Йорк, ну, вялікім Йоргам паразмаўляем. Вы бачыце, што... Так, а ў чым справа? Табе нешта патрэбна? Уся гэта размова наконт паўстання раней, я трохі задумаўся. Ты ж амаль скончыла з муралам, так? Апошні раз, калі ты размаўляла з радай, ты сказала, што ты будзеш, што працуеш над апошняй часткай, малюеш паўстання. Не патрэбна было скончыць яго раней. Я слухала, што людзі гавораць у горадзе наконт паўстання, так, каб я лепей зразумела тое, як яго лепей намаляваць. Ва ўсіх ёсць... Усе трошкі па-іншаму ўяўляюць, як, ну, падзеі той ночы. Але мне падаецца, я нарэшце вырашыла, як я жадаю адлюстраваць яе. І вось зараз мы зробім гэты выбар. Так, першы варыянт. Я ушаную тое, на чым настойвалі сяляне. Я пакажу Отта, даючага прамову, і салдатаў у аддаленні. Другое.
Так, я намалюю сялян, якія паляць аббацтва і млын, і ланскнехтаў, якія абараняюць манахаў. Ну, окей. І трэцяе... Я думаю, што я пакажу наступствы паўстання і намалюю разбуранае аббацтва, акружонае усімі, хто памёр, і іх сем'ямі. Усе тры варыянта мне не падабаюцца. Мне не падабаюцца ўсе тры варыянты. Першы яшчэ плюс-мінус. Але праблема ў тым, што першы варыянт разлуе лорда. Ну, мы можам праблему прынесці. Каточкаў намаляваць? На жаль, я не бачу такога варыянта. Было бы ідэальна. Пум-пум-пум. Вы паглядзіце, вось, я бачу Артеміду. Вось яна спіць таксама. Напілася і спіць. Так. Што б такога? Ну, блін. Мне падабаецца тое, што у другім варыянце выглядае так, быццам бы сяляне занадта, ну, просто без мэты гэта рабілі. Мне ёсць жаданне паказаць, у ідэале было бы панель зрабіць, у якой адначасова бачна і манахаў, і ланскнехтаў, па тыпу аб'яднаць першую, другі варыянт. Я бы і вось так жадаў бы гэта паказаць, таму што гэта два бакі, або два бакі сітуацыі. Трэці самы нейтральны, думаеш? Таму што некаторы бачаць гэта як пазітыўную рэч, якая ўсё ж такі паўплывала. Бо без кантэкста, дзеля чаго гэта рабілася, ну, кошт незразумелы, ну, па тыпу, за чаго памёрлі гэтыя людзі. Ось. І таму ўсё роўна атрымліваецца, другі і трэці варыянт, яны прыкладна аднолькавыя для мяне. Яны выстаўляюць паўстанцаў як дрэнных людзей, якія просто з чагосьці па тыпу просто так пачалі, ну, трошкі згодны. Трэцяе гэта па тыпу ушанаваць памяць тых, хто памёр. Больш. Ну, такое. Ну, добра, давай. Я думаю, трэці самы нейтральны, плюс-мінус можна яшчэ з гэтым. Я не думаю, што гэта такая добрая ідэя. Мурал павінен быў ушанаваць Тасінг, а не ўздымаць сум. Магчыма, абраць Клауса, каб ён намаляваў мурал, было лепшай ідэяй. Ну, ось так, і яму таксама не спадабалася. У любым выпадку, я не буду табе перашкаджаць. У цябе ёсць рэчы лепшыя, якія можна зрабіць. Я думаю, што Оц цябе таксама шукаў. А ён заўсёды мяне шукае. Так. Я думаю, я сёння пайду дадому. Мяне хопіць у флірта Отца, і я павінна праверыць майго тату. Перадай яму вітанкі ад усіх нас, добра? Добра. Добрай ночы, Юрг. Добрай ночы, Магдалена. Блін. Ну... На мапе, мне падаецца, нічога у нас не будзе, ніякіх варыянтаў, таму што, ну, яна ж дадому збіралася, і ўсе сабраліся ў карчме. Кавалер халер з ім. Опа. Амалі. Для тых, хто не ведае, зараз мы праходзім міма царквы. У гэтай царкве ёсць пустэльніца, сястра Амалі, якая закрытая ў пакоі. На працягу ўсіх падзей, якія нешта... Ну, яна па тыпу прадбачыць будучыню, але насамрэч гэта хутчэй нейкая хвароба, ну, я так разумею, псіхічная ў яе. Вось. Яна, у прынцыпе, ну, вось там знаходзіцца, ёй добра ў гэтай... Бачыце, прыбудавана да царквы вось такі невялічкі пакой. У гэтым пакоі яна і жыве. Там у яе, у гэтым пакоі выкапана, яна сама сабе выкапала магілу. Вось. І жыве, ну, ёй прыносяць ежу. Вось. Яна тут не выходзіць там, няма дзвярэй. Яна там некую клятву прынесла наконт таго, што яна не пакіне яе. Ось. Кожны раз перад забойствам у ёй было прадбачанне. Яна нешта, ну, вельмі складана патлумачыць, што яна гаворыла, але ўсё ж такі ў яе было, яна нешта бачыла, ну, гаварыла нешта такое.
Это, калі шчыра, яшчэ адна версія, чаму, мне падаецца, отец Томас неяк звязаны з забойствамі, бо яна магла амаль, хоць і не прыслухоўвацца да таго, што гаворыць у царкве, але магла нешта пачуць з таго, што гаворыць отец Томас. І потым ужо гэта перадалося ёй у яе прадбачанні. Божа благословіць цябе і шчаслівага раства, Магдалена. Так, шчаслівага раства, сестра Малі. Ці бентажылі мы цябе з шумам з карчмы? Не, зусім не. Чуць, як людзі святкуюць нараджэнне Хрыста, вельмі, як гэта, робіць мяне шчаслівай. Раство павінна быць падбадзёрваючы час у годзе для нас усіх. Так. Ну, тут прыкладна аднолькавыя варыянты. Мне падабаецца бачыць людзей, якія адчуваюць сябе лепей, ну, думаюць лепей аб будучыні, асабіста пасля таго, як праз усё тое, што прайшоў Тайсінг. Так, гэтыя людзі тут пакутавалі шмат. Але мы заўсёды павінны знаходзіць надзею у стратах. У адчаю. Так. Яны падыходзіць святкаваць нараджэнне Хрыста ў дні, калі так няшмат святла і цеплыні. Людзям патрэбна раство у глыбіні зімы, каб нагадаць ім, што вясна хутка вернецца. І ў нас ува ўсіх будзе шанс жыць зноў. Магдалена, хто гэта? Опа, ты хто там? Пачакайце-ка, мы не ведаем гэтага чалавека. Ты іх, пачакай. Бачце мяне, сестра Малія, мне трэба праверыць яго тату. Так. Гэта, у яго была барада вельмі доўгая. Дзверы адчынены. Ну, я правяраю зараз усё ў хаце, але вядома, што хутчэй за ўсё я напаў на тату. Гэта чалавек з барадою, доўгай барадою. Усе ў гэты момант у карчме. Ён што, не з Тайсінгу? Блін, калі ён будзе, ва ўсім будзе павінны чалавек не з Тайсінгу, гэта будзе крыўдна, каб зда, калі шчыра. Па тыпу персонаж, пра якога мы ўвогуле не ведалі. Магдалена, гэта ты? Што здарылася? Хтосьці стаяў каля хаты, а дзверы былі адчынены. Я бянтэжылася, што нешта магло здарыцца з табою. Выбач, я не чуў нічога. Я спаў большую частку дня і большую частку вечара. Я бянтэжуся наконт цябе, Магдалена. Ты бянтэжышся наконт мяне? Ты занадта шмат працуеш. Я ведаю, што клопаты аб мяне займаюць шмат твайго часу. Я ведаю, як шмат ты працуеш над муралам. Давайте просто яго успакоім. Я ўсё яшчэ маладая, тата. Я не стамляюся настолькі хутка, як ты. Ну, дакладна не ў маім бегучым становішчы. У мяне не атрымаецца, Магдалена. Ты ўжо у нас доктарам стаў? Я дастаткова доўга ведаю Вернера Стольца, каб разумець, што ён праходзіць скрозь through the motions, я не ўпэўнены, што пра якія... Ён ніколі не быў добрым, але унутры яго з'яўляецца гэта асабістая прахалода, калі ён прыходзіць да мёртвага чалавека. Усё ў парадку. Это просто жыццё. Я шчаслівы, што магу уйсці перад табою, нават нягледзячы
на тое, што гэта раней, чым любы з нас жадаў бы. Я бачыў дастаткова смерці ў свае часы. Я просто жадала паказаць табе, што я магу зрабіць. Я жадала, каб ты ганарыўся мною. Я ганарыўся кожны дзень свайго жыцця. Блін, я быццам бы літаральна з мёртвым размаўляю. Што калі гэта тата? Не халерся паварот. Табе ніколі не патрэбна нічога было даказваць мне. Я бы хацеў застацца і пабачыць мурал, калі ты яго скончыць, але мне гэта не абавязкова. Я ведаю, што ён будзе значна больш прыгажэй, чым усё, што гэтыя старыя рукі могуць зрабіць. Так. Не гавары так. Але гэта праўда. Я маю на ўвазе, у мяне, добра атрымалася. Але я заўсёды ведаў, што ты мяне, станеш лепей за мяне. Ты ўжо можаш заўважаць рэчы, якіх я ніколі не мог. Бачыць рэчы і рабіць іх рэальнымі. Я спрабую. У тебе атрымліваецца. Неважна, ці памру я сёння, альбо заўтра, альбо на наступны дзень. Я не буду тут надоўга. Адну раніцу ты прачнешся, і табе прыйдзецца рабіць рэчы самастойна. Любіць рэчы для сябе. І табе прыйдзецца дзяліцца з імі з сусветам. Любоў — гэта адзіная рэч, каб рабіць хоць штосьці ў гэтым жыцці. Шмат гавару, занадта. Ты можаш прынесці мне што-небудзь паесці? Вядома, тата, ты не еў увесь дзень. Я прапусціў Раство таксама. Святкаванне Раства. Я не магу паверыць, што ніхто не прынёс мне печыва. Я пайду прынясу табе трошкі супа. Добра. Тата жывы. Але чалавек. І што гэта за чалавек? Оу. Клаус. Убач мяне, Клаус. За ўсё. Ты тут. Гэта Андрэас? Гэта не Санта. Я думаю, што гэта Андрэас Малер. Гэта... Гэта дакладна? Гэта Андрэас. Мы за яго адказваем зараз. Я спрабаваў абараніць Магдалену. Я спрабаваў разабрацца ва ўсім гэтым увесь гэты час. Пасля вогнішча гэта адзінае, аб чым я мог думаць. Гэта Андрэас, вы паглядзіце. Гэта і аб іх. Яны ніколі мяне не пакінулі. Яны ўсё яшчэ там, у танцы смерці, Дэнс Макабр. Гэта ён маляваў на сцяне. Тады гэта мае... Так, гэта ён намаляваў на сцяне. Можа, каля руін, у гэтым рудніке, ён таксама... Ён корміць каточкаў. Таксама, я думаю, што гэта так. Ён іх падкармлівае. І ён, хутчэй за ўсё, зараз карыстаецца танелямі. Я думаю, што ён зараз вельмі актыўна карыстаецца танелямі, каб перасоўвацца па тасінгу. Ён жа адкрыў раней. Даведаўся пра іх. Я таксама думаю, што гэта тое, як ён выратаўся з агня. Ён мог выратавацца з агня, калі ўсе там, убойцы былі, ён мог пабегчы ў тайны праход і ўйсці ў танелі пад аббатствам і перажыць вогнішча. Барон, П'еро, Гай.
Ференц. Прыгора. Гэта якога абвінаваціў. Так. Пітер. Отто. Это усе людзі, якія загінулі. Аугуст? Аугуст? Гэта хто? А зараз ты. Тата? О боже, гэта ты. Ты хто такі? Што ты робіш з маім татам? Магдалена, ўсё ў парадку. Я ўбачаюся. Я забыўся на свае манеры за ўсе гэтыя годы. І ты, хутчэй за ўсё, забылася на мой твар. Альбо на тое ж, чым ён раней быў. Магдалена, гэта Андрэас Малер. Вярнуўся з мёртвых. Самы першы ўспамін, які ў мяне ёсць, гэта ты, як ты ўбегаеш у палаючую бібліятэку. Мне шкада. Я не разумею. Ніхто бы не перажыў гэтага. Магчыма, я не павінен быў, але ў мяне гэта атрымалася. Я не разумею, Андрэас. Дзе ты быў усе гэтыя годы? Хаваўся ад сусвета. У руінах у асноўным. Час ад часу ў лесе, калі было цёпла. Краў хлебу, у Грэты. Краў кнігі ў цябе. Ну то бок я не ляснуўся. Ён літаральна яго кнігі знікалі. Это адзіная рэч, якая атрымала мой розум ад таго, каб увогуле забыцца на словы. Пачакай, як ты перажыў тое полымя? Вось казліна, абы да жонкі не вяртацца. Но ён вельмі не жадаў. І ў яго ўвогуле эмацыйны стан у другім акце было ніякі. Як ты перажыў? Складана перажыў. Нагадваю, у яго ёсць... Мы, калі стваралі Андрэаса і узгадвалі яго мінулае, мы абіралі яму розныя перкі таго, якім ён будзе. І ён у нас меў па тыпу кніжны чэрвь. Ну, па тыпу шмат чытае. І вось зараз гэтая фраза. Я скапіў як мага больш кніг і перанёс іх і кінуў іх у скрыпторыуме. Калі дым стаў занадта густым, я пачаў выключацца, ну, па тыпу, страчваць прытомнасць. Апошнюю рэч, якую памятаю, гэта як Каспар уцягнуў мяне ў крыпту. Жонку я не кахаў дакладна. Там з жонкай такая справа. Ён ажаніўся на чалавека, якога амаль не ведаў, і калі ў іх справу плюс-мінус добра шлі, то пасля таго, як пасля чумы памёр іх сын, альбо там дачка, я не памятаю дакладна, то яму не вельмі хацелася ўвогуле вяртацца дадому. Твой вучань, хлопчык? Ты же накіраваў яго назад у Зальцбург. І ён не пакінуў. Ён чакаў у лесе і глядзеў, сачыў за тым, што адбываецца. Калі ён пабачыў мяне ў вакне бібліятэкі, ён прабег скрозь крыпту, каб выратаваць мяне. Вітаю, Рудзі. Вітанчыкі. І гэта ён і зрабіў. Потым ён пабачыў, што я спрабую выратаваць кнігі і... Няўжо? Ён вярнуўся. Я не мог яго спыніць. Я амаль не меў прытомнасці. І ён потым ніколі не вярнуўся. Халера! А што калі бы у нас атрымалася прагнаць Каспара? Вось, ну, літаральна, мы маглі бы яго ўпэўніць у тым, каб ён не пайшоў у Зальцбург. Перад намі зараз бы Каспар стаяў, альбо хто? Сабака гуляў. Спадзяюся, ну, так, нармальна пачалася так. Спадзяюся, там не холодна іх выгульваць. Так. Каспар там і загінуў. Мне цікава, вось рэальна, ці ёсць магчымасць была, каб Каспар выжыў у гэтай сітуацыі? Каспар бы проста збег. Ага, добра. І калі Каспар бы збег, то Андрэас, як бы выратаўся бы Андрэас?
Па тыпу Андрэас самастойна выжыў бы? Калі я ачуняў, усе былі мёртвыя альбо зніклі. Але для гэтага Андрусь не павінен быў стаць аўтарытэтам. І так, я гэта зразумеў. А вось што было бы тады з Андрэасам? Ён бы сам сябе выратаваў, альбо нехта яшчэ, альбо гэта спойлер нейкі. Па тыпу, як бы ён выжыў у гэтай сітуацыі. Таму што я ўпэўнены, што вось гэтая сцэна павінна была бы адбыцца ў любым выпадку. Я думаю, што яе абысці немагчыма. Хтосьці павінен быў сачыць за Магдаленай, і ну гэта вельмі важны момант для напружвання, таму што я думаў, што лелькавод у нас за намі ходзіць. Я не мог сустрэцца ні з аднім з вас. Я не мог вярнуцца да Сабіны ў гэты пусты дом. Так што я схаваўся. Навошта ты хадзіў за мною? Я думала, што ты спрабуеш мяне забіць. Тое, што здарылася ў рудніку, гэта быў выпадак. Я проста стаў занадта блізка да краю. Ну, вось, проста выпадак. Выбач мяне. Я баяўся размаўляць з табой, баяўся размаўляць з кім-небудзь. Это ты пакінуў нам нататкі? З фіолетавым шрифтом. Не, гэта былі напісаны іншай акультнай рукою. Той, што не жадаем, каб ты скончыла свой мурал. Дзед у ложку гэта тата Магдалены. Вось. І зараз увесь трэці акт. Ну, я там насамрэч 5 альбо 6 акт. Але сюжэт на гэты трэці пасля другога таймскіпа гісторыя Магдалены, вось яе частка. І галоўнай такой лініяй у гэтай частцы гэта якраз такі траўмаваны тата, і яна спрабуе скончыць мурал. Так, а хто нас не жадае, каб мы скончылі? Тая рука, якая можа забіць, якая забівала і можа забіць зноў, каб спыніць цябе таго, каб распавесці гісторыю Тасінга. Гісторыю Тасінга чаму? Таму што сапраўдная гісторыя Тасінга супрацьлеглая таму, што той гісторыі, якую нам усе распавялі. Яна была схавана кавалак за кавалкам, слой за слоем, да таго моманту, пакуль яе ўвогуле стала не бачна. Так. Дайце-ка падумаць. Вось гэтая кніга тады, гісторыя Тасінга, тады яна галоўная прычына, навошта ўвогуле спрабуюць, вось гэты лялькавод спрабуе забіваць. Ён літаральна нам дае адказ, ён пацвярджае тэорыю таго, што першага, вы памятаеце, быў абат да таго, як з'явіўся Ферэнц. Не Ферэнц, а як ён? Забыўся, як клічуць Белабрысага, які быў у асноўнай гісторыі. Там быў яшчэ адзін абат, якога ніколі нам не паказвалі. Ён памёр яшчэ да таго, як мы ўвогуле тут з'явіліся. І вось стары абат памёр амаль адразу пасля таго, як прачытаў гісторыю Тасінга. Там ёсць кніга на латыні. Вось, гэтая кніга зараз у нас. Мы зараз пад пагрозай. Вось, другой чалавек, у якога гэтая кніга была, быў барон Ротвогель. І ён таксама памёр. І вось гэтая кніга ўжо ад барона Ротвогеля трапіла нам. Лёс Каспара не ўплывае на трэці акт. Так, я разумею, але мяне цікаві вось канкрэтна, што бы сказаў Андрэас Малер. Ён жа не мог бы распавесці, што вы ведаеце, я просто, ён тут апісвае, што ён спрабаваў выратаваць як мага больш кніг, і яго прыйшоў выратаваў Каспар. Што бы сказаў тады Андрэас Малер, калі Каспар бы з'ехаў? Вось мне гэта цікава было. Памёр адразу, як прачытаў. Чытанне забівае. Я вам скажу, што 100% людзей, якія чыталі хаця б адну кнігу, памёрлі. Усе людзі, якія чыталі кнігі, памёрлі. Чытанне забівае, будьце асцярожны. Сказаў бы, што некуды ўваліўся. Можа быць. Мне проста цікава канкрэтна яго, тэрміналогія яго матывацыя, як бы ён гэта патлумачыў.
Так, але яна ўсё яшчэ тут. Яна заўсёды была тут, схаваная пад нашымі нагамі. Ён мае на ўвазе вось гэты... Ён літаральна зараз пакуль пацвярджае мае ідэі наконт таго, што пад царквою нешта ёсць. Схаваная пад нашымі нагамі, яна заўсёды тут была. Яна ўсё яшчэ абаронена. Яе пераследуе дух смерці, які трымаў гэтае месца, трымаўся тут, у гэтым месцы на працягу пакаленняў. Лелікавод. Лелікавод? Пад нашымі нагамі? Аб чым ты гаворыш? Чалавек, які атакаваў твайго тату, гэта той самы чалавек, які заставіў кагосьці забіць Отто Зіммермана. І Лоренца Ротвогеля, то бок і барона, і, ну, першы, другі акт. Увогуле, скажем так, галоўны герой гэтай гісторыі увогуле зараз становіцца. У прынцыпе, лелькавод, ён увесь час быў ім. Мо там залатая шахта? Я так не думаю. Але гэта можа быць важна. Не, насамрэч, гэта неблагая тэорыя. Вельмі неблагая. Нешта вялікі скарб, які чалавек жадае выкарыстоўваць для сябе. Так, яны падарожнічалі праз рымскія акведукі, які сумяшчае Тасінг і Керсау. Гэта сувязь туннеляў, з якой я азнаёміўся. Даволі няблага. Я бачыў прывіда, які ходзіць па іх, які можа прасунуцца нават праз самыя вузкія праходы. Я бачыў, як яно можа скласці сябе ў палову, каб дасягнуць месцаў, у якія ніколі не мог трапіць. Я прападарожнічаў праз кожную цаль акведука і старога горада. Але ёсць адно месца, якое я ніколі не знайшоў. Месца, куды заўсёды збягае лелькавод. Старажытны рымскі храм, якія зроблены, каб, ну, хавацца, каб быць схаваным ад погляду. Місраюм, ты знайшоў яго? Не. Але адзначыў цемру паміж абаліўшымися тунэлямі. І мне падаецца, я ведаю, як туды трапіць. Ідзі са мною, я табе пакажу. Добра. Ідзем. Табой усё будзе ў парадку? Яна ў тата пытае. Так, я буду ў парадку. Абарані мою дачку, Андрэас. Сваім жыццём, Клаус, я абяцаю. Добра, давай знойдзем Мітраюм. Без сякеры. Вяроўкі я таксама не бачу, у нас нейкай абароны няма. Вельмі дзіўнае месца, куды ён нас прывёз. Ён прывёў нас да ратушы. І ў ратушы мы і малюем мурал. Ратхаус, што мы тут робім? Так, калі людзі раскапалі... як это? Фу, вывалілася з галавы. Ну, карацей, аснову для будынка катлавана гэтая. Яны знайшлі рымскія руіны, якія былі закапаны з цягам часу. Лакін ніколі не губляў камень, так што ён выкарыстаў адну з рымскіх сцен як для гэтага самага, для падвалу. І там ёсць уваход унутр. Ага. Да гэтага схаванага месца. З табой усё ў парадку? Так. Добра, ідзем Раскеллер. Чтобы гэта не было. Ну, я так разумею, выбор у нас невялічкі. Ну увогуле мы не можам не зрабіць нічога, кроме як у падвал пайсці. Так. Вось гэтая сцяна, так? Добра, гэтая сцяна іншая. Ты думаеш, што гэта яно і ёсць? Не, яна мае два бакі, новы і стары. Гэтай быў над зямлёю, ён пераносіў ваду. Глядзі.
Мне падаецца, магу гэта перакласці. Добра, бо я не магу гэта перакласці ніяк. Карнеліус идет у бани сёння і скончвае 6-й крок у Мітрайум. Так, бачыш? Не, я дакладна не бачу, Андрэас. Ну, тут. Ну, папярэдзіць было бы няблага. О, выбач. Я ўжо адвык ад таго, каб быць каля людзей. Або паламаць. Ну, брутальны які. Чалавек. Гэта акведук. Акведук пераносіць воду ў бані, так што ты думаеш, што ён прывядзе, ну, у бані, як у купальні, не ўпэўнены. Так што ты думаеш, што ён можа прывесці нас да Мітрайума. Дакладна. Ты выглядзіш вельмі ўпэўненым. Мы ведаем, што ён існуе. Я ведаю той, дзе яго няма. Я думаю, што гэта адзінае месца, дзе ён можа быць. Ён павінен быць каля купалін. Ну, ты ўжо раздзяўбаў, зрабіў дзюру ў сцяне, так што я думаю, нам ўсё ж такі мае сэнс паглядзець. Пасля цябе. Зусім не падазрона Андрэас Малер. Адзінае, чаму я яму давяраю, за таго, што мы за яго гулялі. Вось і ўсё. Па тыпу. Ману пропрыя. Добра, гэта у нас 8 акт увогуле, каб вы разумелі. Я яго называю 3-м, але насамрэч, ну, да халеры падзей. Это павінна быць дзесьці. Так, у купальні. Давайте не будем пакуль спяшацца. Тут обвал. Эта частка туннеля обвалилась, а мы не сможем пройти у Мітрайум гэтым шляхам. Я думаю... Так, Каспар знайшлі обваленую частку акведука каля горада. Мы ніколі не знайшлі, што знаходзіцца на іншым баку. Я не дазволіў яму агледзець. Я павінен быў быць з ім больш асцярожным. Андрэас, зараз мы нічога з гэтым не можам зрабіць. Так, вядома. Чаму яму давярае Мэкс? Увогуле ніякага варыянта. Толькі таму, што тата сказаў, што, ну, па тыпу ўсё ў парадку. Яна чула шмат гісторый пра Андрэаса Малера. Ну, па тыпу людзі даволі добра аб ім жа гаварылі. Ну і было бы вельмі дзіўная ў гісторыі момант, калі ў нас гісторыя спыняецца толькі з-за таго, што Мэг не давярае яму ўвогуле і патапу не ідзе нікуды з ім. Ну, мало ли, тут справа якая? Ён мог, Андрэас Малера тэарэтычна мог за гэтыя годы, халера яго ведае як ляснуцца, правильно? Дэкарацыя. Гэта павінна быць купальня. Не выглядае, што тут ёсць праход. Силд? Что такое силд? Дайте-ка я загуглю хутенько. Что это такое? Силд. Глей? Ага. Добра, разумеў. Так. Усе потопы працягвалі яго збіраць тут. Стагоддзі потопаў. Што калі мы не зможам прайсці? Што калі яно пахавана назаўсёды? Так, яшчэ занадта рана здавацца. Давай працягваць шукаць. Опа. Яшчэ лесвіца ўніз. Ці можа нешта быць пад купальнямі? Гіпакост. Яны выкарыстоўваюць цёплае паветра, каб абагрэць пакоі вышэй. Калоніі рымлянаў на поўначы часта малі такія. Будем спадзявацца, што яно не запоўнена глеем.
І по кост. Окей. Цікаво. Ці ведаеш, куди ми йдемо? Так. Гэтыя слупы выглядаюць так, быццам бы ідуць ува ўсіх напрамках. Андрэас, ты можаш паглядзець у тым ну, паглядзець у тым напрамку? Я пашукаю ў гэтым. Добра. Опа, Лоренц. О, блін, у яго... Ну, ён ляснуўся, ён насамрэч ляснуўся. Лоренц, як ты мог пакінуць сваю працу, Андрэас? Я думаў, што ты сапраўдны мастак, майстар сваёй справы. Ну і далей я не дачытаў. Ферэнц. Адзін урэчнік, такая ж... ну, як... як это? Pitiful. Вылетело слово з головы. Ну, карацей, яго духі на... Pitiful. Варты жалю, ось. Такая ж вартая жалю рэч, як глядаць за сваёй справай, я пакуль думаў над гэтым словом, прапусціў усё. Паглядзіце, каб вы разумелі, гэта ў мяне экран, ну, з экраном усё ў парадку, вам не падаецца, ён дрыжыць час ад часу. Так. Фелікс, ты гэта вельмі... Не зусім на тым канале, скажем так. Поосторожней. Так, я думаю, это той продал. Ну... О, блин, яшчэ гор становится. Андрэасу дакладна ўжо трошки яго накрывае. Майстер, навошта ты даслаў мяне зноў полымя, Каспар? Ох, як жа хренова. Каб зараз, спадзяюся, не будзе гульня праматваць далей. У Андрэаса час ад самага пачатку гульні былі моманты, калі ён быў проста ў сваім розуме. Ён мастак, і яго, скажем так, яго ўяўленне трошкі прадстаўляе ў сябе як намалёваны персанажы з кніг. Вось, і ён час ад часу размаўляў з персанажамі ў сваёй галаве. Некаторыя з іх проста кавалкі яго розуму, ну, па тыпу, прадстаўляючы штосьці. Ну, як вы можете пабачыць, у яго розуме зараз вельмі ўсё дрэнна. Я не могу быць тут зараз. Як я сюды трапіў? Ось, меланколія. Андрэас, ты ўсё яшчэ тут. Так, ненадоўга. Ты заходзіш? Я апошняе, хто застаўся кіраваць гэтай радай. Гэтым судом. Ну, яна па тыпу дваром. Тут увогуле прыдворная, кароль быў, і ўсё, вось яна адзіная засталася. Калі ён будзе знішчаны, я знікну з ім. Але хто будзе кіраваць горадам, калі ты знікнеш? Ніхто. Ты павінен пакінуць гэтае месца назаўсёды, Андрэас. Табе лепей яго пакінуць. Але як? Што я магу зрабіць? Я нават не ведаю, як я сюды трапіў. Раней гэта... Калісьці гэта было месцам твайго адпачынку, Андрэас. Месцам, куды ты можаш збегчы. Але яно стало турмою. Турмою, якую ты пабудаваў сабе, каб абараніцца. Ад чаго? Ад болю, ад рызыкаў, ад самога жыцця. Але я не магу тут заставацца. Мне трэба дапамагчы Магдалене. Як мне выбрацца? Андрэас, ты з'яўляешся архітэктарам. Я дапамагу табе як змагу, але ты адзіны, хто можа на гэта адказаць.
Добра. Я могу? Добра, выходим отсюль. Идем з лабіринта свайго ўжо розуму. О, Сабіна, яго жонка. Это ты, Сабін? Так, вядома, гэта, што я ўсё яшчэ тут. Частка мяне заўсёды будзе тут з табою. Мы так доўга не размаўлялі. Чаму? Ты нагадвала мне аб Аўгусце. Гэта яго сын, які памёр пры чуме. Не ўсё было дрэнна, Андрэас. Мы згубілі яго, але ў нас было 4 гады разам. Это былі шчаслівыя гады, і не так. Сапраўды. А потым яны скончыліся. І было такое адчуванне, што жыццё скончылася з імі. Я ведаю. Это было складана для абодвух з нас. І я не навінавачу цябе ні за што. І ты павінен спыніць вінаваціць сябе таксама. Для нас ужо, магчыма, занадта позна, але не занадта позна для цябе. Не занадта позна для Магдалены. Так, Магдалена. Мне трэба дапамагчы ёй. Ты можаш, Андрэас. Але табе патрэбна пакінуць гэтае месца назаўсёды. Я ведаю, я магу. І я гэта зраблю. Ты зробіш. Дзякуй табе, Сабіна. Ці я пабачу цябе калі-небудзь. Не ў гэтым месцы. Але, магчыма, калісьці у лепшым месцы. У іншым месцы. У лепшай мары. Гэта літаральна горад, які Андрэа сам сабе пабудаваў. Мы зараз спрабуем з яго выбрацца. Літаральна лабірынцік. Ну і зараз будуць размовы яшчэ нейкія. Не толькі гэта. Каспар, майстар Андрэас. Каспар? Это сапраўды ты. Вельмі добра пабачыць цябе зноў, майстар. Як ты можаш гэта гаварыць? Ты памёр з-за мяне. Я проста жадаў табе дапамагчы, майстар... Вам дапамагчы, майстар Андрэас. Вы не маглі добра думаць. Вам не патрэбна вінаваць сябе больш. Што мне рабіць? Вярнуцца да свайго жыцця, я думаю. Калі б я ведаў як. Дапамажы Магдалене, майстар. І яна дапаможа табе. Добра, Каспар. Дзякуй табе. Дзякуй табе за ўсё, чаму ты мяне навучыў. Оп. Што здарылася? Гэта ж быў выхад. Перад тым, як я пачаў размаўляць з Каспарам, я ведаю, што гэта быў выхад. Твой розум змагаецца сам з сабой, Андрэас. Ён памятае боль жыцця, ён спрабуе абараніць цябе ад яго. Беатріса, так. Я думаў, што ты знікла. А ты вярнуў мяне назад. О! Што мне рабіць зараз? Працягваць ісці. Добра. Выхад поўнасцю змяніўся. Ва ўсім гэтым лабірынце нам літаральна трэба абысці па ўсёй тэрыторыі назад. Цалкам. Аўгуст. Ты таксама? Прайшоў так шмат начэй, так шмат гадоў, а без таго, як я пабачыў твою... Я апошні раз бачыў твой твар. Я думаў, што я на яго ўжо забыўся. Аўгуст, калі што, яго сын, які памёр. Так. Я ведаў, што ты ўсё яшчэ тут. Ціха чакаў на мяне. Я не магу змяніць мінулае, не магу яго схаваць. Яно заўсёды было тут, унутры. Неважна, як бы глыбока я спрабаваў яго закапаць. І я не ведаю, што я павінен з гэтым рабіць. Усё ў парадку. Это, по-моему, першая фраза, якую у яго думках Аўгуст што-небудзь сказаў. Што? Усё ў парадку, тата. Сапраўды? Табе больш не патрэбна хавацца тут. Што наконт цябе і Каспара? І твоей маці?
Мы не сапраўды тут. І там ёсць людзі, якія патрабуюць цябе. Так складана пусціць цябе. Я ведаю, тата. Але табе патрэбна. Я ведаю. Ты маеш рацыю. Дзякуй табе. Я кахаю цябе, тата. Я кахаю цябе таксама. Добрай ночы, Аўгуст. Добрай ночы. Ён... Гэта самае, у яго вельмі складаны эмацыйны момант быў з тым, што ён бачыў, як яго сын памірае, чаму ён не мог падысці да яго, але ён глядзеў і жадаў літаральна перад смерцю свайго сына, ён жадаў пажадаць яму, ну, па тыпу, добрай ночы. Але так і не змог, ну, па тыпу, гэта вельмі важна. Вось гэта апошняя фраза наконт добрай ночы, гэта не проста так, гэта вельмі важна. Проста я артыкулірую, а ніяк. Гэта... Яны зноў змяніліся, гэтыя сцены. Ён усё яшчэ спрабуе бараніць цябе. Не. Не спрабуе? Не, я маю на ўвазе не. І мне не абавязкова гэта рабіць. Гэта мой розум, мой лабірынт. І я яго пакідаю. Добра. Але наступная частка можа быць трошкі збянтэжыць. Што? Я не разумею. Я нічога з гэтага не разумею. Чаму ты трымаеш лабірынт? Дзве рэчы аб'ядноўваюцца ў тваім розуме. Ты і... Ёсць слаі да ўсяго, нават да тваіх успамінаў. Праз час падмурак будзе закапаны. Мы не можам ужо больш узгадаць, як мы трапілі сюды, і таксама не можам узгадаць, што было дагэтуль. І што было дагэтуль. Наша ледзі назірае за лабірынтам так жа самае, як і назірае за табою. Усё да царквы ідзе, літаральна, ну, вобраз у царкве. І нават гэта імее карані, якія дасягаюць глыбока ў мінулае. Не заўсёды была ледзі, якая бы сачыла з лабірынтам. Але лабірынт ужо быў. Вось. Малюнак унутры. Што? Якога хера вы бачыце? Што? Я не разумею. Сестра Амалі? Ці гэта сапраўды? Ці я ўсё яшчэ ў сваім розуме? Ты тут, са мною. Так. І мы тут у духе. Ну, у сваім розуме. Мы ўсё яшчэ ў руінах? Мы ў табернакле. Сэрцы лабірынта. Я думаў... Я яшчэ не ўпэўнены. Давайте паслухаем, што Амалі скажа. Амалі — гэта вось сястра, якая прадбачыла розную будучыню. І яна была ў царкве. Забойца Амалі? Я не ўпэўнены. Я думаю, што яна... Яна жа... Ну, нават калі бы яна... Я не ўпэўнены. Склеп па царквой. Царква на месцы Мітраюма стаіць. Так. Я думаю, што царква стаіць на месцы Мітраюма, але Амалі... Мне паршка кавалакаў яшчэ не складваюцца ў гэтым пазле. Трошкі быццам бы не хапае... Ну, яно проста не стыкуецца пакуль. Тое, што Амалі забойца, можна сабе ўявіць. Пытанне, адкуль яны тады бярэ кавалкі паперы для сваіх нататак. І... Адзін раз, калі, ну, я не памятаю, можа, ўжо проста я памятаю дрэнна. У той момант, калі забівалі, перад тым, як забілі барона ў першым акце, то быў момант, калі адна з сясцёр сказала аб тым, што яна чула, як чалавек быў у іх у жаночай частцы манастыра. Але гэта быў нехта не з жаночай часткі манастыра. І я тады падумаў, што гэта мужчына. То бок, ну, усе... гэтае самае, ну,
скажем так, што у забойстве ўдзельнічае мужчына, а не жанчына. Ну, па тыпу, яна не жанчына робіць усе забойствы дакладна, а ў тым, што вось за абарона Ратвогеля. Што нехта пракраўся скрозь гэты самы лабірынт і дабраўся. Я думаю, што Амалі працуе разам з Томасам. Я думаю, яны на пару гэта робяць. Бо Томас вельмі бараніць гэтую самую царкву. І ён вельмі адмаўляўся хоць неяк рамантаваць падмурак у царквы. Зусім адмаўляўся. Проста з дзесяцігоддзямі адмаўляўся, але царква пакрыху абвальвалася ўжо за гэтага. І асабістасці ён патрабаваў, каб ніхто не кранаў месца, дзе знаходзіцца Амалі. Што, калі ён бароніць Амалію? Можа быць. Давайте далей з імі размаўляць. Я думаю, што ўсё нам гульня сама нам распавядзе, але гэта адзінае, што у яе магілу ўваход у катакомбы. Такое магчыма, так. Гэта было бы лагічна. Можа, калі яна капала сваю магілу, яна ў выніку адкапала ў праход уніз. У табернакле сэрца лабірынта. Твой дух падарожнічаў, і Бог прывёз цябе сюды. І яна падслухоўвае споведзі, так? Так. Ну, у зусім гэтым Амалі можа сама даць рады, па-тыпу яна можа быць лялькаводам. Я думаю, Амалі што можа гэта рабіць. Але мне падаецца, што без удзела Томаса гэта немагчыма. Ну, па-тыпу Томас дакладна ёй альбо з'яўляецца, калі ён не з'яўляецца цэнтрам, то ён як мінімум дапамагае. Я думаю, што ён ведае пра тое, што робіць сестра Амалі. Але я не разумею, як ты пакінула свой пакой? Я яго не пакінула. Мы тут толькі ў сваім духе, Андрэас. Што? Ты тут, каб выратаваць мяне? Я тут, каб здзейсніць волю Бога. Калі ён жадае, каб я выратавала цябе, я гэта і зраблю. Андрэас, сестра Амалі? Што ты тут робіш, сестра? Гэта цэнтр лабірынта, табернакл. Так. Это тое месца, дзе Гасподзь дасылае мой дух, каб я зрабіла яго волю. Ён таксама прывёў вашы душы сюды. І для гэтага павінна быць мэта. Воля Господа, што ты маеш на ўвазе? Я сама дакладна не ведаю. Я не задаю пытанняў, я толькі служу. І моя справа, каб адказаць, калі мяне прызываюць. Гасподь прызываў мяне ў гэтае месца ўжо шмат гадоў. Гасподь заўсёды расказваў мне сваю волю. Хутка ён раскажа яе і вам. Добра. А волю Бога я і Томас перадаваў. Гэта я вось таксама, у мяне літаральна та ж самая думка з'явілася. Я думаю, што Томас знайшоў спосаб, як дурыць Амалі. Але зноў жа я не на 100% упэўнены. Сестра, як твоя душа прыйшла ў гэтае месца? Праз дзверы паміж жыццём і смерцю. Ну вось яе магіла. Калі мой дух чуе прызыў, ён спускаецца скрозь магілу. Тут Гасподь гаворыць мне, якія паведамленні я павінна перанесці і каму. Гэта яна піша, але лялькавод усё роўна Томас, і таму ніхто яе почерк не можа пазнаць, таму што ніхто яго нахрен не бачыў ніколі. Версія з древнерымскімі зайцатрусамі самая верагодная з усіх, яшчэ і Марса тут не хапае, які бы са сваім здаровым сексам хадзіў. Так, ты даставляеш паведамленне.
Як? Гэта амаль немагчыма для нас, каб дасягнуць гэтага месца. А, не, ну добра, давайте. Ты даставляешь паведамленне. Так, давно я была пісарам. Я скапіравала шмат працаў вялікіх царкоўных дактароў. Оріген, хто бы гэта не быў. Тэалагіст першага стагоддзя, Святой Троіцы і тэорыя выратавання. Добра. Але ўсё гэта скончылася полымем. Яно скончылася разам з маім жыццём. Пачакай. Я думала, што я пакінула пяро назаўсёды. Але да таго моманту, як прадбачанне, ну, як это, visions. Прадбачанне яны хутчэй будуць, так? Visions. Бачанне. Ну, прадбачанне гэтыя візіі не з'явіліся зноў. І вось яе, вось гэты шрыфт, якім яна прыгожа піша. Не. Калі агонь забраў маё аббацтва, я не змагла выратаваць сваіх сясцёр. Ніводнай. Усё, што я ўзяла з сабою, гэта адзіная кніга. Гэта самае. Purple Ink Cloth. Я не вельмі разумею, што гэта значыць, но па тыпу яна ўзяла скрутак гэтых самых фіолетавых тканіны, фіолетавых чарніл. Я вось не разумею, прычым тут тканіна. Калі б яна проста сказала фіолетавых чарніл, я б усё зразумеў. Я не магла зразумець, чаму Бог выратаваў толькі мяне. Але ён потым паказаў мне. У Бога была больш высокая мэта для мяне, для маёй рукі. Отец Томас патлумачыў гэта мне. Ён зрабіў усё зразумелым. Ён гаворыць мне, што я павінна зрабіць, што Гасподзь жадае, каб я зрабіла. Гэта была ты, увесь гэты час ты пісала гэтыя нататкі. Я знайшла адну каля майго таты, калі яго атакавалі. Сестра Малі. Ты зрабіла так, каб гэтыя людзі зрабілі забойства. Што? Не, гэта не можа быць праўдай. Гасподь не выкарыстоўваў мяне для гэтай мэты. Так. Яна так і сказала, што яна ж ні ў чым не павінна, не трэба на яе злавацца ўвогуле. Так, супакойся, сястра, мы разбярэмся. Гэта не мае ніякага сэнса. Навошта Амалі кагосьці забіваць? Не, я не магла, ён не мог. Ну, па тыпу, Гасподь. У яго паведамленнях не было нічога наконт забойства. Не, я не тут. Гэта не можа быць праўдай. Гэта не можа быць праўдай. Она глосна крычыць. І згубіла. А, вось наш мудак. Сестра Амалі. Усё ў парадку. Отец Томас, як вы... до нашай галоўнай герою трошки тугавата даходзіць. Так, отец Томас, як вы сюды спусціліся? Тасінг — гэта старое месца. Яно схавала шмат старажытных дарог і тунэляў на працягу стагоддзяў. Людзі ходзяць па схаваных шляхах кожны дзень і ніколі без таго і нават не ведаюць пра гэта. Але аднак усё ж такі сестра Малі зноў знайшла іх першай і заснавала гэтае месца. І не заснавала, а знайшла гэтае месца. Отец Томас, ці вы у іншых абставінах? Я быў бы вельмі шчаслівы пабачыць цябе, Андрэас. Сапраўды, я ўсё яшчэ шчаслівы пабачыць цябе, дзякуй Богу.
Але мне падаецца, што нагода для гэтай сустрэчы пакідае вельмі няшмат радасці. Ты. Так. Ну, першы варыянт, ты ведаў наконт гэта месца. Ты і сястра Малі былі па-за гэтымі ўсімі забойствамі. Не, яна не прымала аніякага ўдзелу ў гэтым. Але нататкі, яна напісала іх. І яна так і зрабіла, але яна не разумела іх мэты. Я кіраваў ёй, я гаворыў ёй, што пісаць. Дзеля чаго? Якая мэта была ўва ўсім гэтым? Агледзься навокал, што ты бачыш? Рымскія руіны. Прыглядзіся. Это выглядае як статуя святого Морыца з палей. І гэта самае, выразы святой Саці са святыні. Я не разумею. Гэта святой Морыц і святая Сація. І Марс, і Діана. Як гэта можа быць і тым, і другім? Лёгка. Калі рымляне пакінулі Тасінг, свае будынкі, свае храмы, свае статуі... Калі яны пакінулі Тасінг, іх будынкі, іх храмы, іх статуі засталіся. Хрысціяне засялілі гэтае месца стагоддзі пасля гэтага. Яны знайшлі разбураныя часам фрагменты таго, што было, імперыі. Гэтая статуя Марса, якая калісьці назірала за рымскімі палямі, стаяла там, без галавы і без імені. Жыхары верылі, што гэта быў святы Морыц, які ўжо быў легендай у тым месцы, адкуль з якога яны прыйшлі. Яны заснавалі гэтыя святыні Сації і не разумелі, што яна была толькі аспектам Діаны. Верылі, што яна яшчэ адна мясцовая святая. То бок людзі пераўтварылі... Людзі пераўтварылі іх са святых. Святасць знаходзіцца па-за межамі таго, ва што людзі вераць, Магдаляна. Людзі не могуць пераўтварыць кагосьці ў святога, так жа сама, як яны не могуць адмяніць бажественнасці Хрыста. Але яны ведалі аб святых і даведаліся пра мясцовыя легенды рэгіёна і прымянілі іх да фігур, якія яны знайшлі тут. Ніхто не ведаў, што яны былі рымскімі багамі, таму што не было такога меркавання, наконт таго, што рымляне рабілі тут і пакінулі тут. Акрамя гісторыя Тасяя, кнігі, якая вось на латыні напісана. Але гісторыя Тасяя тады не была вядома. Магчыма, яна тады яшчэ і нават не была напісана. Хто ведае, як доўга гэта была кніга згублена да таго, як яна трапіла да отца Матіаса. Ну, вось гэта стары абат. І ты забіў яго за гэта. Так, атрутай. Ніхто нічога не падазраваў. Ён памёр ад атруты, і ніхто нічога не западозрыў, яна была вельмі асцярожнай. Яго смерць была нечакана, але... Так, я быў адзіны чалавек, які спаведаваў яго наконт таго, што ён чытаў гісторыю Тасяя. Калі отец Матіас даведаўся, што няма ніякага пацверджання, што святы Морыц хоць калісьці прыходзіў у Тасінг, што
святыня яму у палях была статуя Марса і што рымляне сышлі так, якую зрабілі рымляне стагоддзі таму, што святая Саці і рымская багіня Дыяна з'яўляецца рымскай багіняй Дыянай, ён вырашыў разабрацца з гэтым. А ты вырашыў разабрацца з ім. Андрэас, нашы людзі вераць у святога Морыца, яны вераць у цуды, які Бог стварыў праз яго рукі. Яны вераць у легенду святой Саці, якая дапамагла Морыцу і зараз і ўсё яшчэ назірае за Тасінгам. І для гэтага патрэбна было забіць абата? Тады я думаў, што гэта так. Калі святы Морыц ніколі не прыходзіў у Тасінг, што жа знаходзіцца ў рэлікварыі? Што жа прыходзіць пабачыць пілігрымы? Што гэта значыць для людзей, якія маліліся яму, святой Саці, і верылі, што іх малітвы былі, на іх быў адказ? Што гэта значыць для царквы, якая дала людзям надзею, з'яўляецца насамрэч, як гэта, несапраўднай зоркай у цёмным небе? Калі ў людзей ёсць нагода, каб сумнявацца ў правільнасці святых, могуць ли яны сумнявацца ў царкве? Ці могуць яны верыць у, як гэта, Госпел, усё забываюся, як ён у нас уже ўсплывала яго да халеры, Евангелія. Яны могуць ли яны тады сумнявацца ў Евангелія, слове Господа? Магчыма, некаторыя так і будуць, але ты заўсёды гаворыў, што мы павінны прымаць Хрыста сваёй асабістай, па свайму жаданню. Так, вядома. Але захаванне легенд нашых святых не перасякаецца з жаданнямі, асабістымі жаданнямі. Але ты... Так. Тут ён трошки яму у тэму адказвае, я не магу гэта... Але ты захоўваеш хлусню. Я не вельмі ўдала, яно супадае тады фразу дзве. Я захоўваю... Я пакінуў хлусню, каб падсвяціць большую праўду. Бог так любіў сусвет, што ён даў нам толькі... даў нам свайго адзінага сына. Калі ты можаш у гэта паверыць, калі ты сапраўды ў гэта верыш, вечнае жыццё твае. І святыя ходзяць сярод нас, і іх рэліквіі робяць цуды, і яны чуюць нашы малітвы і адказваюць на іх. І тыя двое, якія абаранялі гэты горад, ніколі не былі тут. І ён зараз крычыць, яны не павінны пра гэта ведаць, Андрэас. Бываюць часы, калі Бог адчуваецца вельмі далёка ад нас у гэтых гарах. Але селянін з Тасінга можа стаяць у полі, паглядзець на нашу даліну і сказаць, святы Морыц быў тут. Бог быў з намі, і ён усё яшчэ з намі, і ён будзе з намі заўсёды. І гэта праўда, нават калі легенда святога Морыца гэта хлусня. Я думаю, што гэта апраўдвае ўсё, што ты зрабіў, усё гэта. У канцы канцоў не, але на кожным кроке я думаў, што я меў рацыю. Я не меў. Ого, не халеры ён разумны. Але ён усё яшчэ спрабаваў забіць нашага тату. Ачмурэнна проста. Я ведаю, што ў гэта складана паверыць, але я спрабаваў выратаваць жыцця, каб спыніць смерць.
Але одно забойство нічого не вырашыла праблему, так? Таму што адзін дзень барон Ратвогель прыехаў у горад з яшчэ адной копіяй гісторыя Тасіая. Копію, якую ён абяцаў даць абату, каб Кірсау магло вырашыць наконт свайго мінулага. І калі б отец Гернот прачытаў бы яго змесціва, ты бы прадстаў перад той же самай пагрозай, якую ты бачыў у аце Матіясе. У рэтраспектыве, гледзячы, як отец Гернот вырашыў кіраваць аббатствам, мае жахі, магчыма, былі без заснавання. Ты думаеш, яму было б без розніцы? Без розніцы, ці бянтэжыла яго альбо не, я думаю, што аббат больш клапоціўся бы наконт таго, каб захаваць аббатства. Але таксама існаваў сам барон. Улічваючы яго правакацыі, ён дакладна бы сказаў гэта людзям раней ці пазней. Але чаму тады Отта? Ён жа дакладна не меў аніякай сувязі да гісторыі Тасіая. Ён нават не мог чытаць. У канцоў яго забойства правакавала Пітера. Вітаю, гемонкі. Вітаю у чаціке. Вітаю у нашай полцы. Так. Яго забойства правакавала Пітера і іншых для таго, каб знешыць аббатства. Я ніколі не думаў, што гэта здарыцца. Я недаацаніў злосць Пітера і тое, наколькі незадаволены сяляне. То бок ты забіў яго, каб спыніць паўстанне, але у выніку правакаваў яго. Так. Малайчына, Томас, малайчына. Хтосьці яшчэ забіў яго. Як нехта яшчэ забіў барона Ратвогеля, але ён літаральна проста нацкаваў гэтых людзей. І гэта было не для таго, каб спыніць паўстанне, але для таго, каб не даць... так. Каб ён не сказаў людзям, не паказаў людзям тое, што ён знайшоў. Што ён знайшоў, калі дапамагаў адкапаць падмурак Ратхауса, то бок увогуле гэта было не палітычнае забойство, гэта яно было ўсё роўна звязана, яно гістарычна літаральна было. Памятаеце, быў момант у другім акце. Отто Циммерман, якога забіў, ну зараз мы ведаем, што на гэта паўплываў отец Томас. Пры забойстве отца Томаса было вядома, што ён хацеў паказаць нешта людзям. Гэта быў яго доказ, паказаць, што Бог на іх баку. Ён хацеў нешта людзям паказаць. Вельмі важнае. Вось, і... Ну, па тыпу, Бог сам паказаў мне нешта, і ён хацеў паказаць гэта ўсім людзям. Але ён гэтага так і не зрабіў. І мы не ведаем, што дакладна ён там знайшоў. Отец Томас, магчыма, зразумеў. І вырашыў, што трэба пазбавіцца ад Отта, каб ніхто не даведаўся далей. Сцяну акведука? Нешта ад нашых паганскіх продкаў? Так. Сцяну акведука? Не. Усе ведаюць наконт старых акведукаў. Гэта было бы не праблемна. Што ён знайшоў, гэта была каменная галава. Згубленая галава статуі ў палях, статуі святыні святого Морыца. Як яна там апынулася? Магчыма, ну, хутчэй за ўсё, у гэтым павінны дождж, паводкі і час. Добра. Вітаю, гемонкі, вітаю. Так, Томас падштурхоўваў да забойства, але каго? Хто фізічна забіў? Я думаю, гульня гэта можа пакінуць без адказу. Я думаю, што ёсць такая верагоднасць. Было бы круто, калі б яна адказала на гэтае пытанне, але ёсць такая верагоднасць, што у нас яго не будзе. Чорны цель сказаў мне, што фермеры знаходзілі старыя інструменты і кераміку ў палях кожны год. Так, і гэтая галава заставалася схаванай ўжо стагоддзе. Яна знаходзілася ў зямлі да таго моманту, як Отто не знайшоў яе. Ён збіраўся паказаць яе ўсім,
што Бог як гэта даў яму як гэта падтрымаў горад з яго знаходкай. Што Ота не мог ведаць, тое, што наша статуя нашай святыні была не святога Морыца, таму што Ота не мог прачытаць словы, якія напісаны на шлеме Марс Патер. Отец Марс. Так, але чалавек, якому ён даверыў гэту інфармацыю, гарадскі святар, ён мог. Так. І ты сказаў ім, што ты сустрэнешся з ім увечары святога Іоанна у Радхаусе, каля Радхауса. Я не мог дазволіць знішчыць вераванне нашага горада. Для тых, хто можа толькі далучыўся, можа не ведае. Давайте зараз я трошки падсумую, таму што гэта развязка зараз вельмі важны дыялог, развязка гісторыі. Мы зараз дзесьці вельмі ў канцы гульні, хутчэй за ўсё мы зараз пабачым эпілог. Уся гісторыя круцілася наконт таго, хто з'яўляецца забойцам на працягу цэлых, пакаленняў у гэтым горадзе. Усё як вызначылася. Ва ўсім гэтым павінен отец Томас, вось ён зараз перад намі. І двойственная такая гісторыя гэтага горада. Горад заснаваны на рымскіх руінах, у які потым прыйшлі людзі, хрысціяне, і заснавалі, то бок у іх былі свае паганскія богі, потым прыйшлі рымляне і забралі частку там гэтых паганскіх гісторый, сабе адаптавалі. А потым пасля гэтага яшчэ пазней прыйшлі хрысціяне і адаптавалі ўжо тое, што было ў рымлян. І ў выніку атрымалася такая штука, што зараз у царквы такі моцны даволі гістарычны крызіс, там і паўстанне людзей супраць царквы, і лютэранства, і рознае. У выніку яны як бы Отец Томас як бы быццам бы спрабаваў захаваць рэлігію і веру ў сілу гэтага горада, у тым, што тут святой быў, і тое, што прываблівала людзей у гэты горад. Але ў выніку атрымліваецца, што ён ствараў толькі больш праблемаў. Это хто толькі далучыўся, мы афігелі. Так. Адзінае, у нас ўсё яшчэ ёсць плямы белыя ў гісторыі. Мы не ведаем, хто дакладна рабіў забойства, бо отец Томас зрабіў толькі нам вядома адно забойства, і мы не ведаем, хто напаў на нашага тату, таму што отец Томас аб гэтым пакуль не гаварыў. То бок у нас ўсё, мы не ведаем дакладна забойства, хто забіў барона Ротвогеля, чалавек, які гэта зрабіў. Мы не ведаем, хто забіў Ота Цымермана, але Томас так, пачакай-ка. Не, нешта не складваецца. Пачакайце-ка. Мне ўсё патлумачылі, але я не зразумеў. Мы ведаем дакладна, што отец Томас забіў атрутай папярэдняга абата. Гэта ён зрабіў, ён так і сказаў. Барона Ротвогеля, ён не гаварыў, што ён яго забіў, але ён, ён быў тым, хто жадаў яго забіць. І Ота Цымермана ён таксама жадаў забіць. Але рабіў ён гэта не сваімі рукамі, а рабіў людзям матывы для таго, каб яны забілі. Можа, ён у выніку ўсё ж такі забіваў самастойна? У мяне ёсць сумневы ў гэтым. Навошта тады было з нататкамі круціць гэта ўсё тады? І ты сказаў беднай сястры Амалі, каб я напісала тое, што вы ёй гаварылі. Я сказаў, што гэта былі яе бачанні. Бачанні, якія яна не магла ўзгадаць. І даслалі яе ўначы Гаю, Ганне і Мартыну. Гэта тыя, хто... Можа, мы нават не раскрылі яшчэ чацвёртага чалавека, які быў тады, але малаверагодна. Каб нехта з іх забіў Ота. Так жа сама, як хтосьці забіў Ларэнца. Што наконт майго таты? Мне шкада Магдалена. Так, не, атрымліваецца, і ўсё ж такі ён по тыпу, ідэя тады зразумелая. Што бы ён рабіў, калі б ніхто з іх не забіў бы ні Ларэнца, ні Ота? Вось. Ну і нам яшчэ не сказалі... Можа, гэта гульня ніколі не раскажа, але мне цікава, хто рэальныя забойцы былі бы.
Ну, вось, у першым другім забойстве. Таму што мы рабілі, абвінавачвалі людзей у гэтым, але я не, ну, у любым выпадку быў не ўпэўнены. Ну і тым больш, што я лічу, што ўсё ж такі, чыімі рукамі гэта зроблена, гэта злачынства, яны неправільна зрабілі. Але важна было бы знайсці лікавода, а не вось гэта ўсё. Навошта ты зрабіў гэта? Гэта не мае ніякага сэнсу. Гэта было з-за мурала? Так. Так. Клаус пераследаваў гэты праект з адданасцю віноўнага чалавека, які спрабуе, як гэта, penance, гэта выплата толькі рэлігійным сэнсе, пакаянне, ну, які спрабуе пакаяцца. Так, ён працягваў капаць і капаць на адказы наконт мінулага Тасінга, мінулага Керсау. Тасінг гэта горад, а Керсау гэта аббацтва само. Я баяўся, што раней ці пазней ён знойдзе наконт Морыца, Саці, гэтага месца, усяго. Так што ты паспрабаваў забіць яго. Не, я спрабаваў напужаць яго. Спачатку нататкай, але ён яе праігнараваў. Я думаў, што калі я перагарну ўсю майстэрню, гэта можа яго напужаць. Я не чакаў, што ён можа спусціцца так хутка. Гэта быў проста выпадак. Просто выпадак. Ён спрабаваў раздзябаць майстэрню чалавека, а потым на яго напаў. Такі вось выпадак. Гэта не быў выпадак, ты амаль забіў яго. Я ведаю. І што ты зараз збіраешся зрабіць? Забіць мяне? Забіць Магдалену? Не, вядома, нет. У мяне няма ані сродкаў, ані жадання зрабіць гэта. Але калі б я нават не мог спыніць бы вас ад таго, каб распавесці людзям, што я зрабіў, я магу спыніць іх ад таго, каб яны знайшлі гэтае месца. Опа! Отец Томас, не. Занадта позна для мяне. Я ўсё яшчэ магу забраць секрэты Тасінга са мною. Гэта Андрэас справа? Так, вітаю, Джокамас. Так, справа Андрэас. Ён вярнуўся, як вызначылася, яго выратаваў Каспар у ноч з вогнішчам. Отец, ты збіраешься забіць нас усіх, ты збіраешься забіць Амалі. Тады сыходзьце. Я заберу яе і заберыце яе з сабою. Вы можете сказаць гарадскім, што яны жадаюць, але калі вы... Чаго б вы не пажадалі, але калі вы застанецеся тут, мы ўсе памрем разам. А мы можам проста збіць Томаса і ўсё? Вы не можете спыніць людзей таго, каб яны даведаліся на праўду. Магчыма, але я павінен паспрабаваць. Ну, можеш хольпіць на яго проста глядзець, а? З табой усё ў парадку? Я думаю, што так. А ты? Калі шчыра, не, але я выжыву. І яна таксама. Яны, хутчэй за ўсё, пачулі гэта нават у Залатой руцэ, гэта карчма, у якой зараз святкуюць. Уся царква абвальваецца? Я бы спадзявалася, што так. Якой жудасны шлях, каб скончыць раство, ноч раства. Акведукі тысячагоддзя трымаюцца, а тут стары дзядзька пхнуў, усё развалілася. Ну, яно і так ужо трошкі збіралася развалівацца. Там жа папярэджвалі, што царква нешта пачала ехаць у бок. Што мы збіраемся ім сказаць? Што ты маеш на ўвазе?
наконт гэтага. Наконт усяго. Чаму нам просто не распавесці праўду? Можа, па той же самай прычыне, чаму отец Томас схаваў яе. То бок мы павінны ўзнагародзіць яго за тое, што ён зрабіў? Усіх людзей, якім ён пашкодзіў. Калі ласка, патлумач, Андрэас. Я просто не думаю, што ў гэтым ёсць сэнс. Што добрага распавядзе дасць усім тое, што яны дазнаюцца пра святога Морыца і святую Сатію. Магчыма, отец Томас меў рацыю. Канкрэтна наконт гэтага, хоць і не меў наконт усяго астатняга. Можа, гэта знішчыць іх веру. Ён, так, пад царквою, пад царквой, якая стаяла ў горадзе, знаходзіцца міструм, забыўся як, метраіум, вось, метраіум. Гэта месца у выніку вызначылася, што отец, ну, карацей, той святой Морыц і святая Сатія, якой пакланяюцца ў царкве, і царква, і абацтва, і ўсё гэта гісторыя, якая была пабудавана, гэта людзі неправільна зразумелі рымскія руіны, якія яны знайшлі, калі яны прыйшлі сюды. Яны палічылі, яны ўжо верылі ў святога Морыца, яны верылі ў святую Сатію, калі прыйшлі на хрысціяне, калі прыйшлі сюды. Яны палічылі, што Марс і Діана і кавалкі рымскай імперыі, гэта яны пакланяліся таксама іх жа святым. Справа ў тым, што святы Морыц і святая Сатія ніколі тут не быў. Ну, па тыпу, святой Морыц ніколі тут не быў. Вось. І гэта было запісана ў кнізе «Гісторыя Тасяя», якую нам так і ніхто не пераклаў, таму што ва ўсіх вельмі шмат спраў апынулася. Вось. І мы маем такую сітуацыю, што отец Томас баяўся, што гэта разваліць горад, па тыпу, ну, літаральна ўсё пойдзе не так. Тая рука, якой людзі пакланяюцца, рука святога Морыца, якая знаходзіцца ў іх там у святыні, яна таксама проста хрен яе ведае, адкуль яна ўзялася, і людзі пачнуць задаваць пытанні. Я нагадываю, зараз ідзе вялікі крызіс у царкве, і там раскол у самой царкве, і ўзнікаюць пытанні дадатковыя, ну, карацей, трошачкі, магчыма, гэта знішчае іх веру. Я думаю, што не мае рацыі, я думаю, што людзі тут маюць дастаткова веры, каб пачуць праўду. Я думаю, што людзям тут ўжо было не, давайте вера і халера з ім. Ты ведаеш іх лепей, чым я. У асабістасці, што я быў, не быў тут дастаткова доўга. Я думаю, што разуменне гэтага будзе адчувацца лепей. Мы даведаліся, хто гэта ўсё зрабіў, хто атакаваў майго тату. Але не выглядае так, што мы можам вярнуць кагосьці. Мы не можам адмяніць увесь боль, які быў зроблены. Отец Томас не можа пашкодзіць больш нікому. Магчыма, яму і не трэба было ніколі. Я думаю, што ты маеш рацыю, мы павінны зараз павесці ім. Наконт святых, рымлян, усё гэта. Так, мне непрыемна адчуваць, што зрабіць правільную рэч будзе так непрыемна, будзе непрыемна, так непрыемна зрабіць правільную рэч. Мне шкада. Мне таксама. Але я ўсё яшчэ думаю, што гэта тое, што мы павінны зрабіць. Значыць, мы гэта і зробім, мы ім раскажам. Добра. Нам трэба аднесці сястру Амалі кудысьці ў цёплае месца. Мы можам прывесці яе ў мой дом, прынесці. Так, і табе прыйдзецца трошкі рознага патлумачыць. Мне падаецца даволі шмат. Прайшло даволі шмат часу. І нас спалят як еретыкоў, ёсць высокая верагоднасць. Магчыма, мы ўвогуле зробім сітуацыю такую, што да нас, не ведаю, царква зараз не ў самым моцным стане, так што, можа, інквізіцыя да нас і не прыедзе.
Мне прыемна пачуць, што ты не... Мне прыемна ведаць, што ты не памёр у тым агне. Я таксама, я думаю. Мне падабаецца гэтая фраза. Шчаслівага раства, Андрэас. Шчаслівага раства. І не толькі жывы прывід, ён яшчэ і ярасць розную нясе, яны такія, спаліць іх. О, мы вярнуліся да таты. Так. Андрэа, сестра Малі і я усе вярнуліся. Сестра Малі, тата ўвогуле такі нават і блізка не ведае. Яна была ў царкве, я чуў жудасны грукат і увесь дом затрасся. Усё ў парадку. Я так не думаю, тата, але яно будзе. Ну, будзе ў парадку. Угу. Вы ўсё ў парадку, тата? Так, выбач. Просто стаміўся. Сядь са мною, распавядзі, што здарылася. Я думаю, тата ўжо можа думаць, што яму проста ўсё гэта прыдумваецца. Ён пакрыху ўжо вар'яцее. Яе тата траўмаваны, ну яго галава моцна траўмавана, ён доўга не пражыве. Дзякуючы айцу Томасу, які абваліў зараз усю царкву. Першае, усё пачалося ў Радхаусе. І калі дакладна у Радскеллере, гэта, ну, погреб. Я думаю, а другі варыянт, я думаю, Андрэас усё яшчэ можа быць трошкі вар'ятам. Не, давайте за про Радхаус распавядзём імеў. Так, ты ведаў, што што там задняя сцяна там з'яўляецца часткай старога рымскага акведуку. І мы пайшлі ў гэты акведук. Секцыю, якую мы знайшлі, хутчэй за ўсё было зачынена на працягу стагоддзяў. Мы знайшлі старыя рымскія купальні. У нас не атрымалася прайсці, але мы знайшлі дарогу праз ніжнюю частку пад імі. Мне падаецца, Андрэас сказаў, што гэта гіпакост. Так. Андрэас аддзяліўся ад мяне, і я вельмі бянтэжылася, што я згубіла яго, але потым мы абодва трапілі туды. Потым я... Так. А я нешта, можа, не зразумеў папярэднюю фразу, неправільна прачытаў. А потым я пачула яго голас у аддаленні, і я была так шчасліва. Тата? Ты ўсё яшчэ слухаеш мяне? Некалькі месяцаў пасля гэтага. Я ведаю, што гэта складана. Я маю на ўвазе, я магу толькі ўявіць сабе, як гэта складана. Але мы зробім, што толькі магчыма, каб ты адчувала, што табе тут рады. Гэта можа быць дзіўна. Дзіўна сабе ўявіць, што гэта можа быць апошнім лістом, які я табе дасылаю. Так што я скончу яго сваёй любоўю. Эстер? Ну і з усім сваім каханнем, з любоўю. Гнаецца Магдалена. Дапамагае нам, я так разумею, рэчы сабраць. У нас ёсць яшчэ одна глава, 9.
Прайшло паўгады прыкладна. 3-4 месяцы пасля смерці таты, так? Мне шкада клапоціць цябе, але я ждаў табе... Так, я ждаў сказаць табе, што ўсё ўжо ў парадку. Бальтас упэўніўся, што ўсе фінансавыя праблемы ўжо вырашаны. Грошы будуць перасланы табе праз рэйхпост, як толькі ўсё супакоіцца. Я ўдзячна гэтаму. Калі ласка, падзякуй яму так ад мяне. Дзякуй яму за ўсё. Вядома, міс Друкерін. Я не вельмі добра ведаў твайго тату, але я ведаю, што ён быў... Нагадваю, што гэты хлопча Гнайсаў, забыўся, як яго калечыць, ён не збіраўся тут затрымлівацца нават да зімы, але неяк вось ужо прайшло паўгады, але ён усё яшчэ тут. Так. Я не вельмі добра ведаў твайго тату, але я ведаю, што ён быў вельмі паважанымі ўсімі, хто... Яго вельмі паважалі ўсе, з кім я гаварыў. Такое адчуванне, што Тайсон згубіў шмат рэчаў у адным чалавеке. Мне вельмі шкада. Дзякуй. Удачы табе. Так, я так разумею, усе рэчы яна сабрала, мы нават так-то цалкам і агледзець хату не можам. Так, перад тым як... Ох ты ж ё. Элайас. Пачакайце-ка, мы ведаем гэтага Элайаса, альбо ён нехто новы? Добранька. Царква развалілася. Окей. Я думаў зараз... я так разумею, што зараз ідзе ўсё эпілог, таму мне не дадуць падарожнічаць па ўсяму гораду. Нават зараз... О! Я нават не магу паглядзець тэрыторыю Тайсонга. Гэта будзе вельмі, паходу, кароткая глава. Это новый Томас. Ага, галоўнае, што ў яго адабралі яго вось гэтую падземную цацку. Сестра Гертруда. Ты упэўнена, што ў цябе ёсць усё, што табе патрэбна, Магдалена? Так, я так думаю. Дзякуй. А я зрабіла табе штосьці, каб ты магла ўзяць з сабой у дарогу. Гэта... Я не ведаю, што, чамаміл. Каб то не было. Рамонак. Ага. Гэта рамонак, цынамон. Цынамон. Гэта ў нас гэты. Карыца. І мука. Калі ты падарожнічаеш і ў цябе... Да што ж такое? Што ж за словы, якія ўсё не ведаю? У цябе будуць сутаргі. А я ведаю, я скарыстаюся. Цынамон аж? Добра, добра. Значит, цынамон. Так. Рецепт Хільдегарда. Звычайна, просто з рамонкам і мукою я дадала цынамона для густу. Мне вельмі шкада наконт таго, што здарылася з тваім татам. Дзякуй табе. Маці Францыска сказала нам... Маці Францыска сказала, каб мы ўсе памаліліся за яго. І за цябе таксама. Калі яна пачула, што ты таксама з'язджаеш. Праўды, гэта вельмі міла. Падзякуй яе ад мяне. Я падзякую. Я перадам. Нам усім будзе цябе не хапаць, Магдалена. Мне табе таксама будзе не хапаць. Божа благослові цябе. Удалага падарожжа. А дзе Андрусь? Зараз, Вераніка? Я не могу паверыць, што ты сапраўды нас пакінеш. Так. Мне будзе вас усіх не хапаць. Хлопчыкам цябе будзе не хапаць нават больш. Тваім, як мінімум. Ой, не это... Із, у гэтым выпадку... Не дражні яго. Не дражні яго. Я думаю, што ён... Яму складана з гэтым даць рады. Не гледзячы на тое, як ён паводзіць. Ён пераможа гэта... Ну, ён дасць рады дастаткова хутка.
Магчыма. Але ты асабістая дзяўчына Магдалена Друкерын. Я разумею, чаму ты пакідаеш гэтае месца. Божа ведае, што ў цябе добрая нагода. Але Тасінг не будзе тым же самым без цябе. Удалага падарожжа і Божа благослові цябе. Добра. Бось, усё ж таки мы не женімся на отцы. О, вітаю, Мэкс. Отто. Мне вельмі шкада твайго тату. Ён заўсёды быў добры да мяне. Мая маці гаворыць, што ён быў добрым чалавекам. Ён быў добрым татам. Дзякуй табе, мне трэба ісці. Мэкс. Ён так і Магдалена. Вось, нарэшце, блин. Так і ўсё вывучыць не можа. Ты упэўнена, што не жадаеш ажаніцца на мне? Блин, вельмі прывабная прапанова. Першы варыянт, другі варыянт. Мы ж ехідна, а у нас асабістасць наша. Я бы лепей дазволіла, каб мае грудзі раздавіла пад самым цяжкім млынарскім камянём пола. Ну, по типу млынара. Трэцяе, я упэўнена, не. Чацвёртае, трошкі пазнавата для гэтага, ты так не думаеш? А без маці ты не ведаеш, што ты маеш на ўвазе? Я просто трошкі, можа, не разумею. Трошкі пазнавата ён за сваёй прапановай. Сапраўды. Я просто не жадаў правесці рэшту свайго жыцця, думаючы, ці павінен я быў гэта спытаць ці не. Ведаеш? Прыгадваць за сваёй маці, от. Маці кажа, ён быў добры чалавек. Ну... Справа ў тым, што яго тата памёр, калі ён быў яшчэ зусім малы. Так што тата дакладна нічога не кажа. Яго тата гэта Ото Цымерман, гэта які памёр у другім акце. Якога забіў, ну, зноў жа Томас забіў іх усіх. Лаес, добрай раніцы, міс Друкерын. Вы хутка з'язджаеце? Так, отец. У мяне застаецца перадаць толькі некалькі развітванняў. То бок вяселля не будзе, не будзе. Ён не выглядае такім ужо дзіцёнкам, каб на слова маці спасылацца. Я думаю, што гэта яшчэ, ну, праблема, скажем так, не праблема, а проста стан сярэднявечча. Бо сем'і, ну, доўга і вельмі надоўга заставаліся разам. Дзе наша вяроўка, нарэшце мы яе пакінулі ў дзесьці, можа, сярод рэчаў склалі. Мне падаецца, гэта, ну, нармальна было бы для сярэднявечнай сям'і, што яны па тыпу пакінуць, ну, нармальна паважаць старых да самых, ну, па тыпу знаходзіцца з імі да самай іх смерці. Я думаю, гэта ўвогуле наадварот, наш стан супольства сучаснага для іх быў бы вельмі дзіўным. Вядома, мне шкада, у мяне не было шансу пазнаёміцца з тваім татам. Божа благослови яго душу. Мне таксама... Мне таксама... У сэнсе, шкада? Не дазволю гэтым багемцам засяліць нейкія еретычныя ідэі ў твою галаву. Тады, калі іх насенне пусціць карані, яны могуць задушыць веру ўнутры цябе. Я буду асцярожны, отец. Добра, трымайся веры. Божа благослови тебе, отец Элайас. Божа благослови тебе і шчаслівага падарожжа. Амалі. Ты пакідаеш нас сёння? Так. Я просто збіраюся да млына. Так. Я накіруюся зараз да млына праз хвілінку. Мне так шкада за ўсё, што здарылася. Я ведаю, усё ў парадку. Дзякуй табе за дапамогу. Ты ведаеш, што ты зараз будзеш рабіць? Ці станеш ты зноў пустэльніцай?
Я не ведаю, калі шчыра. Отец Элаес спрабуе дапамагчы мне, але мне патрэбна навучыцца як гэта, давяраць майму асабістаму меркаванню трошкі больш. Заме шмат часу, каб іскупіць маю участку ў тым, што здарылася. Магчыма, рэшту майго жыцця. Можа, ведаеш, што ты не ждал нікому нашкодзіць. Ён ведае, але шкода была зроблена. Так. Я записываю спіс таго, што здарылася тут. Настолькі, наколькі я магу гэта узгадаць. Калі гэтага недастаткова, каб выпрасіць выбачэння, я малюся, што як мінімум яно пакажа гісторыю вялікай цемры. Добра, гэта варта запомніць. Божа благослови тебе, сестра Амалія. Божа благослови тебе і няхай беражэ тебе ў твоих падарожжах, Магдалена. Амалія была памагаць айца Томаса? Так, яна пісала ўсе гэтыя нататкі. Это, отец Томас гаварыў ёй, што даваў ёй запісаць тыя прароцтвы, як ён гаварыў. Яна ж у яе трошкі былі час ад часу моманты, калі яна гублялася і уяўлялася, па тыпу ў сваіх прадбачаннях. Вось, а отец Томас гаварыў ёй іншыя рэчы, якія яна павінна запісаць. І вось яна запісвае гэтыя рэчы, па тыпу отец Томас ёй гаворыць, і яна запісвае гэтыя рэчы. Вось. І отец Томас потым браў гэтыя нататкі і адносіў да тых, ён карацей, ён літаральна казаў ёй, што запісаць. Гэта не былі яе словы, ён проста ёй гаварыў па тыпу, напішы вось гэта. Гэта словы Бога. Вось, і потым выкарыстоўваў гэта як нататкі, сам ёй дыктаваў і сам выкарыстоўваў іх і адносіў да людзей, каб раззлаваць гэтых людзей. Каб даць ім мэту, каб забіць кагосьці. Ось так. Такім чынам ён пакрыху і карыстаўся ёй. Эльза, Магдалена, дорогая, я бы ждала, каб ты як бы я ждал, каб ты засталася з намі. Маленькі Андрэас і Улерік, яны будуць, ім будзе цябе не хапаць. Мне будзе ім не хапаць таксама. Тасінг гэта месца не для мяне. Ужо даўно пора пакінуць яго. Ты знойдзеш сваё шчасце дзе-небудзь там, дзесьці па-за межамі пагоркаў і далін. Я ведаю гэта ў сваім сэрцы. Божа прыглядае за табою, і як ён прыглядае за ўсімі намі. Я вельмі на гэта спадзяюся. Надзея гэта тое, што кіруе намі наперад. Магчыма, калісьці ты нас прыедзеш нас наведаць са сваёй сям'ёю. І ўсё гэта, каб людзі не даведаліся пра тое, што... Гэта я зараз не чытаю, я зараз чытаю Джокамаса. І ўсё гэта, каб людзі не даведаліся пра тое, што пакланяліся несапраўдным рэліквіям. Літаральна так. Отец Томас бачыў гэта як канец існавання Тасінга. Ён бачыў гэта вельмі, скажем так, без веры горад разваліцца. Літаральна яго ўяўленне такое. Што па тыпу чалавек нішто без веры, людзі пачнуць задаваць пытанні наконт веры, наконт царквы, наконт таго, навошта яны жывуць, і што, па тыпу, гэта вельмі вялікія беды прынясе да Тасінгу. Гіганцкі. І вось, калі ласка, ён бачыў гэта вельмі апакаліптычна. Магчыма. Так. Калі не, калі ласка, напішы, пішы аб сваім жыцці там. Калі я была маладзейшая, я часта марыла о падарожжах, наведаць шматлікія каралеўства. Але я знайшла свой спакой тут і зараз, у Тасінгу, нават пасля ўсяго таго, што здарылася. З паўстаннем. Так, і Ленхартам. Гэта быў жахлівы час. Не толькі для мяне, але для Пола і для Анны. Гэта, магчыма, тое, што аб'яднала іх, у канцы канцоў. Цуд.
Мои даражэнькія. Без іх я б... Так. Без іх у мяне ніколі не было Андрэаса і Удріка. Так, ну я гэта просто говорю. Так. Коляска, будь осторожна у дорозе. Добра. Я так разумею, у меня літаральна з кожным. Андрэас, вы паглядзіце, яго ж літаральна не пазнаць. Так, тут мне хутчэй за ўсё нічога няма. Нічога няма. Літаральна, яго ж... Ты хто такі? Ты дакладна Андрэас? Вось як людзі лічылі, што Мартін несапраўдны насамрэч Мартін, які вярнуўся, то зараз, я думаю, такое ж ходзіць пра Андрэаса. З бардой было лепш, так? Ты памятаеш, што я добра выглядаю? Вядома, Андрэас, ты выглядаеш вельмі паважана. Так. Цябе трошкі гэта пабіла, але... Але гэты выгляд значна лепей, чым той, які быў. Было вельмі прыемна з боку жанчын, што яны дапамаглі мне правесці ў сябе парадак. Я баюся, што я забыўся на тое, каб за сабой праглядаць. Некаторыя бы сказалі, што ты даволі добра за сабой праглядаў. І колькі тут мужчын магло бы перажыць у спаленым погребе дзесьці на працягу 20 гадоў. Выжываў хутчэй за ўсё на нашым пакінутым, ну, гэтым, раслінка, рай, забыўся. Рай, гэта жыта, вось. Выбачце мяне за гэта. Ён жа ж краў ежу з млына і кнігі у таты Магдалены, у Клауса. Андрэас, мы ўжо гаворылі табе, ўсё ў парадку. Магдалена. Вітаю, Магдалена. Ты хутка з'язджаеш? Так. Я поеду з мукою да Міттенвальда і потым уніз па Ісару. Ісару, я не ўпэўнены. Ён увесь час сядзеў у склепе? Не, ён сядзеў у спаленым абацтве і хаваўся ў лесе. Мне шкада бачыць, як ты з'язджаеш, Магдалена. Але я спадзяюся, Прага — гэта ўсё, што табе аб чым ты марыла. Калі гэта напалову той горад, які апісвае Эстер, я ўпэўнена, што мне ён падабаецца. Ён быў цудам у апошні раз, калі я яго бачыў. У цябе атрымаецца там стварыць сваё асабістае жыццё. Божа ведае, я пратрындзеў сквондар, па-моему, гэта пратрындзець. Сквондар, так? Окей. Я пра... гэта самае. Я прамарнаваў так шмат часу. Выкарыстовуй той час, які ў цябе ёсць, і выкарыстовуй яго карысна. Я паспрабую. Я не ведаю як, але я гэта зраблю. Як бы я хацела, каб ён гэта бачыў, Андрэас? Я ведаю. Яму бы гэта спадабалася. Я спадзяюся. У Андрэса шперкі, вось яны ўсё яшчэ пракідваюцца. Ён жа у нас там ачмурэць які харызматык ува ўсе бакі. Так, Магдалена, калі бы ангелы прынеслі яго, каб ён пабачыў, то нават, як гэта, нябёсы гаспадар расплакаў сябе ад гэтага. Вось што сказаў Андрэас. Это вельмі прыемна гэта пачуць. Нам усім патрэбныя словы падтрымкі. І, акрамя таго, гэта праўда. Магдалена, я жадаў спытаць у цябе наконт мурала перад тым, як ты пойдзеш.
М? Я думаў, што ён павінен быў пакрыць усю сцяну. Навошта ты пакінула секцыю пустой? Для будучыні. Акрамя... Так. Калі ж гісторыя ў тасінгу не спыніцца у той самы момант, калі я паеду з гэтага пагорку. Я думаю, што твоя карета хутка паедзе. А, так. Падаецца, што вельмі недастаткова часу. Дзякую цябе за ўсё, што ты зрабіў для мяне і для маёй сям'і. Боже благослови тебе, Андреас Малер. Андреас? С тобой ўсё ў парадку? Я згублены. Это ўсё ў парадку. Мы шчаслівы, каб ты застаўся з намі настолькі, насколькі табе спатрэбіцца. Акрамя таго, ты не можаш проста так зараз з'ехаць. Дзецям патрэбна тваё меркаванне. Так, яны ўверсе на млыне. Так. Я падрыхтую абед да таго моманту, як ты скончыш. Заўсёды памятай, што мы заўсёды рады пабачыць цябе ў нас, Андрэас. Дзякуй. Я так разумею, што зараз нам вярнуць... Так, Андрэаса. Так, гэта ўсё яшчэ эпілог, толькі эпілог Андрэаса. Давайте да дзяцей ідзем тады. Наше прафесіянальнае меркаванне. Чат, ваше прафесіянальнае меркаванне. Мастацкае. Мне падаецца 10 з 10. 11 з 10. Мне асабіста нравится тут лётаючы конь. Это мурал, які ў выніку намалявала па рэзультатах нашых меркаванняў, намалявала гэтая... О, як яна? Магдалена. І што цікава, вось гэтая стойка і вось гэтая ўся кніга, якую мы чыталі, гэта насамрэч Амалі, вось гэтая сястра Амалі, якая пустэльніца, гэта яна пісала гэтая... мы ўвесь час быццам бы чыталі тую кнігу, якая яна і напісала. Гэта яе аповед аб падзеях. Там літаральна было ў канцы кнігі Сорор Амалі, нешта там, яе фамілія. Яна ўсё ж такі намалявала гэтую, частку пад царквой. Яна літаральна на муралі засталася.
küsste mich auf Deutsch und sprach auf Deutsch. Man glaubt, es kam wie Goethes Klang. Das Wort ich liebe. О, блін. Урсулу гэтага спалілі. Як язычнікаў. А ё-моё. Упс. Гэты двое ажаніліся. Распавядалі мы там пра драконаў ёй. І ў выніку вось да чаго мы давялі. Сатані Морыца была закінута. Андрэас Мюллер мастаком стаў. Ну там бачна вось іх спалілі, вось бачыце вось тут Урсула і вось гэты не вугальшчык, а той, хто прыязджаў. Яны там на агне гараць. На інквізітарскам. Маленькая Урсула, ну якая ўжо здаровая Урсула, так-то ўжо ў гэты момант. Упс. Самае, чаго я менш за ўсё чакаў. Так, там ёсць, можна праскіпнуць гэта, альбо проста паскоры. Давайте паскорым, можа, нешта ёсць. Дзіўна неяк, што... Я скажу, у гульне ўсё файна, толькі ў месцах проста не хапае музыкі. Ну, вось, я асабісты пад канец, там, дзе трагічныя моманты, і я такі ціха, проста нічога, ніякіх гукаў няма. Вось, і гэтага не хапае. Ну, па тыпу, ёсць толькі бэкграунд, такі эмбіент, які проста мясцовы, напрыклад, там, кроплі вады, альбо нешта такое. Вось, але у самых такіх трагічных момантах было бы добра, каб была музыка. Вось, вот толькі хацела сказаць, што прыхожай сярэднявечнай музыкі не хапала. Ну так, але яна таксама патрабуе бюджэта, і пытанне... Мне ж падаецца, гэтая каманда не мае ніякага бюджэту. Ну, па тыпу, гэта іх першая гульня, наколькі мне вядома, я магу памыляцца. Вось. Наконт, вось, то, што я гаварыў, бачыце? Вось гэты стол, які з самага пачатку ёсць, калі мы гульню граем, яна, па-першае, у цемры стаіць, ну, мурала там не бачна. Вось, кніга адчынена на той старонцы, на якой мы яе гуляем зараз, і нататкі заўсёды тут былі. Птушка Ротвогель, гэта спасылка на барона ёсць. Можа, яшчэ нейкія рэчы, калі прыглядзецца. Але цікавая справа ў тым, што гэтую кнігу літаральна, якую мы чытаем, ну, як падзеі, якія адбываюцца, гэта ўсё сястра Амалі і запісвае, якая нататкі і рабіла з самага пачатку. Ёсць саундтрэк. Так, але я маю на ўвазе, што ў моманце гульні, у пэўныя моманты ў гульні ёсць музыка. Але яна час ад часу не выкарыстоўваецца ў самыя моманты, калі хацелася б, каб яна была, напрыклад, драматычны трэк нейкі. Вось гэты момант, калі Томаса... у мяне спасылачкі адключаны, Джокамас. Вось, іх нельга карыстацца. Вось. І атрымліваецца вось гэты момант, калі Томас разбурае царкву, калі тата памірае. Калі тата памірае, цішыня, проста нічога. Не, гэта можа падысці пад момант, але... Бачна, што месцамі у іх проста гэта адчуванне проста недахопа бюджэту. Такое вось меркаванне маё. Нават вось гэта, вось што цікава, вось гэтая тэма, яна амаль ніколі не грае. Яна толькі ў першым акце. Вось зараз, якую мы чуем, яна толькі ў першым акце ў асноўным. Я ў другім і трэцім яе не памятаю, калі шчыра. Вось. І пры гэтым яе можна было бы выкарыстаць усё ж такі, напрыклад, у некаторыя моманты, дзе проста ніякага гука няма. Добранька. Цудоўна, мы прайшлі Пентамент. Яна, насамрэч, не такая доўгая, як падавалася. У яе вельмі шмат персанажаў, мне вельмі спадабалася. Колькі мы яе... А, не, мы насамрэч 50 гадзін яе праходзілі. Але я думаю, што калі б я не сядзеў, не перакладаў, мы маглі бы скончыць яе трошкі хутчэй. Ось. Скончыліся 15 гадзін. Так, і мы апошнія 20 гадзін прыкладна на 15 гадзін разведчвалі. Добренька, я пагляджу зараз у нас, хто чым займаецца, і буду перадаваць вас далей.
Так. Крутая гульня. Мне цікаво було би. Перед тим, як я передам вас Зарей уже меркаванне сваё уже раскажу, а то я нешта вас адразу адпраўляю. Вось хоць мы і засядзеліся. Ёсць маё меркаванне такое, што у гульне ўсё добра, ну па тыпу яна добра зробленая. Трошкі яна у пачатку падманвае чаканні. Вось адзінае, што я скажу, гэта тое, што чаканне ад некаторых рэчаў не ў сэнсе, што о, блін, я не чакаў, што забойца будзе вось такім, альбо просто некаторыя моманты такі, я не ведаю, во што я гуляю. Мне расказваюць гісторыю, але гэта як кіно глядзець, тыпу не ўпэўнены, куды і пойдзе. 50 гадзін, а так 15 гадзін. Угу. Ну вось. Вельмі вялікая розніца, калі сядзець перакладаць. Ну я пад канец уже скіпаў некаторыя фразы, калі ў асабістасці дыялогі літаральна паўтараліся. Ось. Так, добранька. У нас. Хто у нас чым займаецца? Я бачу, што Ватафака БЛР гуляе ў Stalker 2, Шаграэль таксама, а і куткі у Made of Scare. Што гэта такое? Давайте зазірнем. Складана сказаць. Можа гэта нейкі хорар? Незразумела, яна на нейкім кладбішчы зараз выглядывае за магілы. Калі вам цікава, заходзьце да ікуткі, а я вас перадам сёння да Ватафака. Вось, добранька. Жадаю вам добрага вечара. Назаўтра я яшчэ пакуль не вырашыў, што буду стрыміць. У нас ёсць яшчэ нескончаныя візарды тактычныя, нашыя прабіўныя. Але я не пэўнены, што буду менавіта іх стрыміць. Так што яшчэ паглядзім. Так. Ці да сталкера, ці да сталкера. Так, давайте да Ватафакі. Адпраўляю вас.